Добрый вечер. Добрый вечер. Вибачаюся, що уступ такий 5-хвилинний. Тільки зараз будемо починати. Так, вітаю. Вітаю Цмок, вітаю Регана, вітаю Нернерем. Трошечки затримочка со стримом. Сподіваюся, при табі, зараз давайте їх проекспериментуємо. Я додав в управлінні, яке мені пропонували. Може бути зараз таби це з гульні махчимо буде, махчимо, а може помре. Жива гульня? Ага, ну не, померло. Ладно. Сподіваюсь, по гуку все нормально, я не могу проверять гук, коли гульня запущена, потому что не могу бачить ОБС. Ну ось. Будемо далі висвітляти, чим смертять вампіри, гэта важное питання. Так. Лимончиком як мінімум, як ми розібралися, так. Формальдегід. Просто усі наші варіанти, гэта яны чим-небудь смердять. Так, окромя лимончика. І то лимончик не усім подобається. Так? Добренько. Ну, поехали тады. Будем працягваць. Для тых, хто толькі далучыўся, для тых, хто не ведае, а ўвогуле гэта на запіс, у мяне ніякага інтра сёння няма. Вітаю ўсіх, добры вам вечар. Мы пачынаем далей, працягваем далей гісторыю Каіна і Разіэля. У гісторыі зараз, у пэўны момант, мы гуляем хоць за Разіэля. Гэта такі зомбі-вампір, памёршы ўжо 2 разы ў сваім жыцці. І мы, раскіданыя за 2 персонажаў, мы спрабуем пазбавіцца ад нашага лёсу. Зараз узгадаць, на што тут націскаць. Мы спрабуем пазбавіцца ад нашага лёсу. І наш лёс у тым, што Разіэль павінен забіць Каіна. І яшчэ праблема ў тым, што абодвух персонажы разарваны паміж сабой, паміж часам. У іх розніца ў 500 гадоў. Тобто зараз падзеі мы ў будучыні. Знаете, не момент еще проверку. Руки забылось на меня. Бойся, все быстро чувак, задайте момент. Ничего на меня. Губки, голосность. И шеи попробуем вот так. Так. Вітаю, Самвел. Зараз перевіряю гук. Мені подається зараз нормально по балансу. Сподіваюся, у бойці яшчэ буде відавочна. Вітаю, Хедхампер. Я ўсё яшчэ ў працэсе праверкі гука. О, мы зверху вылезли. Мне падаецца нормально зараз, пойдем. Зараз я поговорю, яшчэ зараз запрошую проверка. Може, не, яшчэ цішэй. На этот момент. Где там? Гук. Давайте ось так. Просто у момент бойцы, яно злосная. Я змяніў гэтую наладу, ну, по такую X у гульне, калі я табуюся, каб яна не разваливалася, але чамусьці ён не дапамог. Усё роўно ёсць праблема. Ну, можна падаецца жыць яшчэ з гэтым. Так. Я зараз навушничок достану яшчэ дадатковы. Ёсць. У прынцыпе, плюс-мінус. Дык вось, давайте працягваць. У нашай гісторыі Разіэль знаходзіцца ў будучыні падчас другога крыжаковага пахода супраць вампіраў. Чаму я не могу дабіць? Вось. У гэты момант Каін знаходзіцца ў часе 500 гадоў таму падчас першага крыжаковага паходу. У выніку атрымліваецца, вось гэтая розніца ў 500 гадоў іх раздзяляе. Пры гэтым Каін жадае знайсці Разіэля як мага хутчэй, толькі вось адзіны спосаб, як перасоўвацца ў часе, насамрэч, гэта якраз такі іх, ну, адзіны спосаб, як перасунуцца ў часе не проста чакаючы, гэта насамрэч толькі наш вораг, агульны вораг, гэта Мёбіус, чараўнік часу.
Ён закрыў усе магчымасці для перасоўвання ў часе, і атрымліваецца, у Кайна ёсць, мне падаецца, толькі адзіны варыянт. Гэта сядзець і чакаць. Ну, літаральна проста сядзець і чакаць 500 гадоў. Дзякую яму вялікі, што ён гэты самы, што ён вампір. Вось, твары з'елі без хуткі, твой твар, калі цябе раскідала ў таймлайне. Так, увогуле, гэтая там з таймлайнам мне падабаецца. Я люблю перасоўванне ў часе. Мне падабаюцца гэтыя гісторыі. Вось. Тут жа яшчэ такое, скажем так, ёсць гісторыі, у якіх так жа пабудавана. Блин, я не жадаю дабіваць, я жадаю душу высмактаць. Ну, зараз мяне выкінець у... Блин. Зараз, не забівай. Ёсць душа, раз. Зараз нас амаль выкінула ў гэты самы, у сусвет памерлых. Ёсць. Добра, трошки здароўя сабе набылі. Вось, і наш вораг, гэты Мёбіус, ён яшчэ, той яшчэ майстер-майнд, які кіруе ўвогуле з-за таго, што ён ведае, што адбудзецца і ў розных падзеях. Я зараз скакнуў з думкі на думку за бойкі і таго, што ўвогуле ацэньваў, што там адбываецца ў мяне па гуку. Карацей, у мяне зараз две думкі паралельна ідзе. Адна з іх гэта гісторыя пра Мёбіуса і чым ён важны, а другая тое, што мне падабаецца ў гэтай гісторыі. У гэтай гісторыі мне падабаецца момант таго, што тут няма шмат таймлайнаў. Таймлайн заўсёды адзін. Ён ідзе ад пачатку да канца, і калі змяніць яго вельмі складана. Калі вы яго зменіце, то уся гісторыя перабудуецца, і атрымаецца так, што гэта і будзе галоўны таймлайн. Няма паралельных, няма альтэрнатыўных сусветаў. Ёсць толькі бягучы час, і калі ўжо змена адбылася, яна адбываецца для ўсіх і адразу. Вельмі невялікая колькасць істот можа ўвогуле запомніць, што таймлайн перабудаваўся. То бок, такім чынам атрымліваецца, парадоксаў няма. Парадоксы вельмі складана ствараць. Яно вельмі такі сціснуты, скажем так, сусвет у гэтым сэнсе. Адбываецца, калі духасмокі вайнітуюць. Ну, вядома, ад іх пахне лімончыкам. Вельмі моцна пачынае пахнуць лімончыкам, і гэта ніхто не можа пераадолець. Як ваше меркаванне, чым пахне душа? Perhaps in the spectral realm this would no longer prove an obstacle. Ага, тут літаральна падказка перайсці ў сусвет памёрлых. Давайте спрабуем. Джэкаб здае, як гэта рабіць. Сусвет памёрлых. Разіэль. Сам па сабе. Вампір не зусім звычайны. То бок ён ужо памёрлы вампір. Не можа пераходзіць, ён не можа памерці да канца. Ён увогуле для гэтага сусвета і з'яўляецца парадоксам, скажем так. Так, я змагу доскокнуць. Разіэль можа пераходзіць у свет памёрлых, і зараз, ну, ў гэтай частцы, карыстаючыся трупамі увогуле з-пад зямлі, ён можа улезці ў гэтыя трупы і перайсці ў свет жывых. Зараз мы гэта зробім. Это цэлая камбінацыя, клавіш. Мога не шукаць душы. Ну, вось мог. Пахне рэлігіёзным развадзілавам. У сэнсе. Ніякага развадзілава няма. Мне цікава, чаму у Розеля, я так разумею, пасля падзей другой часткі у Розеля змянілася выгляд гэтага самага Soul Rivera. Бо ён рэальна, ну, вось гэтага зброі. На раней нейтральная каменьчык Протасаў выглядала, а зараз змянілася ў выглядзе і больш нагадвае меч канкрэтна. Зараз можа сабе атрымаю нейкі іншы варыянт Soul Rivera. Ось. Для тых, хто не ведае, можа прапусціў, можа не быў на стрымах і ўвогуле міма прайшло. Я зраблю пераклад Disco Elysium, аўтаматычны пераклад Disco Elysium на беларускую. Пераклад ужо доступны на Nextcloud. Яго можна спампаваць. Учора гулялі ў яго нават. Праца над ім будзе далей працягвацца.
Пакуль ідзе падрыхтоўка, скажем так, да ручнога перакладу, бо гэта, ну, скажем так, мы ўжо зрабілі гэтую версію, можна палепшыць яе ручным перакладам. Для ручнога пераклада патрэбны трошкі іншы падыход, і пад гэта зараз рыхтуюцца інструменты, рыхтуецца яшчэ, ну, там, платформу будзем выкарыстоўваць для гэтага, рыхтуецца гласарый, то бок, ну, яно пакрыху, як бы, ідзе падрыхтоўка да гэтага этапу. Плюс яшчэ ёсць важная навіна, дзесьці вельмі высокая верагодная, што ў бліжэйшыя некалькі тыдняў, я не магу вам дакладна сказаць нават 1, 2 альбо 3 тыдні, стрымы хутчэй за ўсё перанясуцца на раніцу, поўнасцю ўсе стрымы, бо у мяне будзе змены на працы і мне прыйдзецца працаваць увечары больш, чым з раніцы, як зараз. І з гэтым мне прыйдзецца перанесці ўсе стрымы. У мяне не тое, каб быў выбар, я гэта спрабаваў максімальна адцягнуць альбо неяк пераарганізаваць, але выбару ў мяне ўжо не застаецца, гэта будзе так, і стрымы перанясуцца на раніцу. Раніца як? Гэта будзе з-за таго, што я ў Польшчы, гэта яшчэ для тых, хто ў Беларусі будзе плюс-мінус дзесьці камфортна. Я не ведаю дакладнай гадзіны, сапраўды я яшчэ не ведаю гэтага расклада, але ён будзе 10 о 12 па мінску, то бок ісці стрымы, можа до 12, 13, можа раней, можа 11. Вось прыкладна гэты раён, то бок гэта ўжо хутчэй дзень для Мінска. Вось. Для Польшчы гэта будзе раніца, вось раніца, у 9, у 10 раніца. Плюс яшчэ будзе пераходы паміж гэтым самым часам, гэтым самым, ну, летнім, зімнім. Там яшчэ пытанне, як яно ўвогуле куды ўпадзеўся. Вось, гэтая змена вельмі ўплывае на мяне, бо мне трэба будзе перастроіцца на гэта канкрэтна. Гэта трошкі па-іншаму будзе працаваць. Вось, паглядзім яшчэ, спадзяюся, што ўсё будзе ў парадку. На жаль, вось вячэрнія стрымы ўжо перасунуцца, тое ж самае датычыцца і пятнічных стрымоў. Дарэчы, пятнічны стрым у нас заўтра, таму галасаванне у нас працягваецца. Вось, сёння апошні дзень гэтага галасавання. Я магу гэтую штуку актываваць? Так што я пераўтваруся ў дзённага ранішняга стрымера, у мяне проста няма іншага выбару. Вось. Гэта магчыма не назаўсёды, але, скажем так, складана сказаць, можа на год мінімум гэта будзе, як мінімум, я думаю. Так, Warpgate ёсць, добра, а што у нас яшчэ ёсць? А мне кудысьці вверх можна ўлезці? Я ўжо гаварыў пра магчымасць таго, што гэта можа адбыцца, то бок перанос гэты, але, зноў жа, працэс ідзе павольна. І я не магу вам сказаць, што я ведаю, калі гэта дакладна адбудзецца, і зараз пра гэта толькі пайшла на гэтым тыдню, зноў пайшла гаворка. І, хутчэй за ўсё, на наступным тыдню я, можа, штосьці даведаюсь хаця бы, калі гэта змена адбудзецца. This was the ancient ruin of a vampire civilization. Perhaps here I would finally decipher the riddle of my destiny. Руіны старажытных. Throughout these ruins, I found murals depicting the seminal events of vampire history. These scenes commemorated a great war between the ancient vampires and their rivals. In triumph, they banished their adversaries from the world and raised the pillars as the lock that binds them. The image of the Reaver was inscribed throughout this place, always depicted with reverence. The vampire's holy weapon was destined to be borne by their prophesied hero, for whom it was forged. But if this was my destiny, why had the Reaver tried to consume me? Окей. Карацей, давайте зараз ён дадаў кавалачак гісторыі для тых, хто ведае ўжо гісторыю сусвета і глядзеў стрымы па Soul River'ах, яны, ну, вы можете зарыентавацца яшчэ, так? Але для тых, хто не ведае, і да іх будзе ўвогуле, што за халера тут адбываецца. Давайте зараз я хуценька прабягуся праз тысячагоддзі гісторыі мясцовай. Раней гэта сусвет не наш, зусім свой фантастычны сусвет. Называецца ён Назгод, і у яго ёсць такі нюанс. У пачатку дзесьці існавала старажытная раса, якая ваявала з іншай расай. То бок было две расы, як мінімум две расы, якія былі ў канфлікце паміж сабою. Вось. Адна з рас, якія, ну, скажем так, будем называць іх старажытнымі, можа быць пазітыўныя, можа не вельмі хлопцы. Гэта крылатыя такія вось істоты.
І вось яны яны змагаліся з сваімі ворагамі. У іх заўсёды, вось мы зараз у іх месцы, не ведаю, як храм, а не храм, яны вядомы некалькімі рысамі. Пра іх мы зведаем не шмат, але вядома некалькі рэчаў. Яны перамаглі сваіх ворагаў і адправілі, вось гэта зараз даведаліся мы ад мясцовых муралаў, яны перамаглі сваіх ворагаў і адправілі іх у іншых сусвет альбо вымярэнне. І каб не выпусціць іх з таго вымярэння, яны стварылі гэтыя слупы Назгота, на якіх трымаецца гэты сусвет. Вось гэтыя бясконцыя слупы, якія самай глыбіні да самай вышыні ідуць. Для тых, хто ведаюць пра слупы, у вас склеиваецца разам усё. Для тых, хто не ведае, гэтыя слупы вельмі важная частка Назгота, бо лічыцца, што без іх існаванне сусвета просто не можа, і гэта сапраўды так. Вось. Гэтыя слупы былі створаны старажытнымі. Але перад тым, як выкінуць у іншы сусвет сваіх ворагаў, атрымалася так. Зараз. Там паведамленнячкі. Я трошки прыкрыю. Дык вось, старажытныя гэтыя, калі адправілі сваіх ворагаў у іншы сусвет, іх паспелі праклясці. І праклён гэты быў у тым, што яны сталі крывасмокамі. Гэтыя старажытныя сталі першымі вампірамі ў гэтым сусвеце. Вось. Канкрэтна, і гэта адна вельмі важная частка пра іх вядома, а другая, якая вельмі важна датычыцца нашага галоўнага героя. Па-першае, наш галоўны герой трошки нагадвае гэтых сіняскурых, ось асабісці ў гэтым бягучым выглядзе, Разіэль вельмі нагадвае гэтых сіняскурых істот крылатых. Вось, тым больш, што крылы ў яго, бачыце, ззаду, гэта адарваныя крылы, насамрэч. Вось. Плюс яшчэ, у іх была зброя, вось гэты, Soul River, меч. Меч гэты вельмі асабісты. Мы Soul River'ам, як апынулася пасля падзей Soul River'a, зараз спойлеры да Soul River'a будуць. Soul River гэта адначасова і меч фізічны, які быў зроблены старажытнымі, і душа Разіэля. Разіэль з'яўляецца сам душою гэтага мяча. Сам па сабе меч з'яўляецца як бы, не ведаю, ён можа утрымліваць душу Разіэля. Ён быццам быў спецыяльна для гэтага зроблены, і у іх ёсць у старажытных было прароцтва наконт таго, што ў іх будзе пэўны герой, які будзе карыстацца гэтым мячом. Ну, у выніку, карацей, як бы ёсць супярэчлівыя моманты, таму што мы як бы з'яўляемся душой гэтага мяча, мы як бы ёсць гэты меч, вось тое, што ў нас з'яўляецца, гэта насамрэч адлюстраванне гэтага мяча. Вось, гэта мы дзве як бы нераздзялімыя частцы. Вельмі заблудана зараз становіцца, то бок дэталяў нам невядома, мы ведаем вось гэты кавалак. І бачна, я вось як з сваімі ворагамі там змагаліся, і бачна гэты Soul River яшчэ. Давайте, можа, яшчэ пагляджу мурал. Вось. Такая вось справа. З гэтай залі мы даведаліся, што яны стварылі слупы. Ну, то бок, гэты момант, по-моему, не абгаворваўся дагэтуль, але мне на гэтае месца, наконт гэтага былі думкі ўжо. Так, давайте аглядаць далей іх, не ведаю, што гэта месца нейкае старажытнае. А не назаўсёды, мабыць, толькі на год. Сапраўды, так. Ну, я не назаўсёды, але ж, зноў жа, я вельмі складана планаваць. Бо гэта на вельмі доўгі перыяд, гэта не на тыпу месяц альбо два я буду пераносіць, гэта на доўгі прамежак часу. А да сколькі ты будзеш працаваць, прыкладна? Нават на гадзіну вечарам пастрыміць не будзе атрымлівацца. Я буду скончваць прыкладна ў 8-9 вечара па Польшчы. То бок гэта будзе 11-12 па Беларусі. Я не вельмі бачу сэнса стрыміць на Беларусю ў гэтай гадзіне, таму што мала хто будзе глядзець, мне падаецца. Ось, ну і ёсць іншыя, хто ў гэты час стрыміць плюс. У нас, падаецца, днём не той, каб шмат хто стрыміць, таму я думаю, гэта лепей проста перанесці на раніцу. Тым больш часта, ну, літаральна, калі я буду скончваць у 8-9, то любыя справы, якія я раблю вечары, напрыклад, пагуляцца з катамі там, альбо іншае, у мяне яшчэ рэйды ў Вове час часу бываюць. Вось, гэта ўсё можна проста забыцца на гэта тады. Вось, яны і так ўсё гэта пашкодзіцца трошки. Я не магу, на жаль, гэта я рэальна не вельмі жадаў. Ось, але мне падаецца, гэта зараз найлепшым варыянтам, абіраю з таго, што ёсць. Але ў Разіэлі не было Soul River'a, пакуль Каін не зламаў меч аб яго. Так, гэта частка парадокса. Ну, атрымліваецца ў момант, калі гэты самы, ён, скажем так, абудзіўся ў Разіэля. Ось такая цікавая справа. То бок, частка душа мяча перайшла ў Разіэля,
тады калі яго паспрабавалі, то бок душа паспрабавала, парадокс атрымаўся тым, што душа паспрабавала забіць сябе жа, але іх дзве па тыпу ў гэты момант часу, і атрымліваецца з-за гэтага парадокса легендарны меч зламаўся. Вось у гэты момант абудзіўся Soul River, скажем так, ён парадокс як бы склаўся і засталася як бы душа Урзеля, але потым ён адпраўляецца ў мінулае і пачынае рабіць, ствараць, зноў дадаваць гэтую душу. Ён як бы крануў меч і аддаў частку сваёй душы ўнутр гэтага мяча, і ў выніку зноў атрымліваецца замкнутае кола, у якім у нас усё роўна існуе як бы і меч, унутры якога ёсць душа, і адначасова ёсць душа без мяча. Ну, па тыпу унутры Разіэля. Вось такі канфлікт. Значыць, гэта, што ён зараз бегае самім сабой. Ён зараз літаральна бегае самім сабой. І яшчэ ў гэты момант, 500 гадоў таму, у Кайна, я так разумею, унутры яго Soul River, мяча канкрэтна, у гэты момант ёсць душа ўжо. То бок канфлікт яшчэ не развязаўся да канца, гэта парадокс. Я не могу до конца яшчэ размахиваться. Так. Я думаю, что тлумачэння асабіста не будзе, ну, як бы до конца, тому что мне, я так разумею, что гісторыя пісалася, каб працягвацца, то бок працягваць яе. А я могу там соскочить, не? Хоч чуваю, что там есть проход, не? А, ніякага. Не, ніякага проходу тут нема, мне падалося. This scene depicted the appointment of the original vampire guardians, each summoned to serve when the pillars were raised. Each guardian is aligned to the principle of the pillar he serves, and the balance guardian is the axis of them all. Ну, гэта нам вядома, я думаю, хутчэй за ўсё, гэта момант спецыяльна пракідваецца для тых, хто не ведае сусвета, спецыяльна, каб не згубіцца. На гэтым мурале паказваецца момант, калі слупам гэтым, колькі іх тут атрымліваецца, іх 9, так? Гэтым слупам назначаліся, першы момант, калі яны створылі слупы, яны назначылі, кожны слуп адказвае за сваю нейкую пэўную, скажем так, бок сусвета гэтага. І ён там, я не памятаю дакладна, якія яны, я думаю, гэта не вельмі важна для гісторыі глобальна. Карацей, яны як абаронцы, кожнаму слупу назначаецца свой абаронца, і зроблена такі заклён, скажем так, накладзены, што на кожны раз, калі ахоўнік слупа памірае, то слуп сам абірае сабе наступнага ахоўніка. То бок такім чынам атрымліваецца, як бы у слупа заўсёды будуць ахоўнікі. Ва ўсіх слупоў будуць ахоўнікі. І ў цэнтры гэтых слупоў знаходзіцца слуп баланса. Як мы потым ведаем, Каін стане наступным ахоўнікам слупа баланса. Вось. І пры гэтым ён заб'е ўсіх астатніх ахоўнікаў. Але там вельмі складаная гісторыя. Ён, скажем так, ён гэта робіць не таму, што зусім злыдзень. Але ў той жа момант гэта, ну, не толькі пазітыўная гісторыя. Гэта што ў нас увогуле? Я ж тут не зразумела. Разламалася. А, гэта партал яшчэ адзін, які разламаўся. Цікава. Гэта ж філер. Так, это дакладна вось гэты момант, ведаеце, у гісторыі, калі табе проста пракідваюць... А, не, гэта я назад бегу. Табе пракідваюць проста, што было ў папярэдніх серыях. Ну, гэта я лічу важна, таму што асабіста, калі гульня вельмі такая напружаная з лорам, ну, вось, па тыпу яго да халеры, як у гэтай гульне, то гэта вельмі важна такія рэчы дадаваць, нават не для тых, хто, скажем так, для новых гульцоў у серыі, а яшчэ для тых, хто проста забыўся на тое, што там адбываецца. Чапае сябе, пацярпаў сябе. Для тых, хто бачыў пераклад на беларускую, то там ёсць пацярпаць сябе. Пацярпаць руку, бачаюся. Прасынаешся такія на працу, а табе паведамленне. Вы былі прыняты ахоўнікам нейкага слупа, пачынайце сёння о 8 гадзіне. Дык справа ў тым, што гэта вельмі легендарная такая пазіцыя, і ўсе ведаюць пра слупы. Ну, таму што без слупоў ні халеры немагчыма існаваць. Вось. І галоўнае, гэта абіраецца толькі ў тых, хто толькі-толькі нарадзіўся. То бок гэта вырашаецца, што вось зараз па тыпу
папярэдні ахоўнік знік, памёр там або нешта такое, і слуп у гэты момант адразу шукае бліжэйшага, хто можа стаць яго ахоўнікам. І не нарадзіўшыся, я так разумею, таго, хто яшчэ не нарадзіўся, то бок зараз ён будзе нараджацца праз там трошкі яшчэ, і ён стане ахоўнікам. Вось так гэта і вырашаецца. Вельмі несправядліва ў бок тых, хто становіцца ахоўнікам, тому што гэта не іх рашэнне, але слуп вырашае сам. Ну, тыпу, яму больш бачна. Ну, то бок, так сабе херня, насамрэч. Што калі слуп несправядліва абярэ ахоўніка, ось, ці ўдалы гэта быў выбар, пытанне. Абраў кагосьці, да абраў кагосьці. Сам сабе там. З іншага боку, няма канфлікту, типу, а хто ж будзе? І не можа такого застацца, што ахоўніка зусім няма. Наджаешся такі, а табе паведамленне, віншуем, у цябе ёсць праца па блату. Ну, гэта, і гэта табе на ўсё жыццё, самае галоўнае. І пры гэтым, я так разумею, усе будуць ведаць, што гэта твой лёс. Ну, цябе няма ўжо, ты ўжо не адкруцішся ад гэтай халеры. Кайнам асабліва несправядліва, бо яму яшчэ і вар'яцтва перайшло. Так, Кайна ўвогуле менш за ўсіх пашанцавала. А для тых, хто, зноў жа, я не стаў расказваць гэты момант там. А, вось тут можна вярнуцца ў свет жывых. Давайте вылезем. Блин, вороги адразу. Кайну не пашанцавала, таму што ён стаў ахоўнікам. Там адбыўся такі момант. І гэта можа быць зараз важна будзе, калі мы дабяремся да слупоў. Таму што мне падаецца, разеле якраз такі да слупоў накіроўваецца. Калі атрымаецца ў яго, ён паспрабуе трапіць да слупоў якраз такі заворка. Вось. Ён быў момант такі ў гісторыі. Калі... Я могу высмактаць душу? Могу. Быў момант у гісторыі, калі звар'яцелі ўсе ахоўнікі. Гэта адбылося наступным чынам. Два ахоўніка кахалі адзін аднаго. І... Ну, там ахоўнікі і ахоўніца. Так? Яны кахалі адзін аднаго. І нейкім чынам, я не ведаю, гэта хутчэй за ўсё падзеі самай першай гульні, але ў гэтым пэўны момант памірае адзін ахоўнік, альбо ахоўніца, не памятаю там. Вось. По-моему, ахоўніца памірае. І у гэты момант гэта было настолькі жорстка і няўдала, што за гэтага звар'яцеў ахоўнік, які я кахаў. Так? Ён звар'яцеў, і з-за таго, што ўсе ахоўнікі звязаныя... Так, новая здольнасць. З-за таго, што... Ворагі. З-за таго, што ўсе ахоўнікі звязаны тэлепатычнай сувязю нейкай, я не ведаю дакладна, яны літаральна думкі аднаго чытаюць. Ну, дасканала я вам не скажу на гэтае пытанне, бо не паказвалася ўжо мне. Вось яны звязаны нейкай сувязю паміж сабою. І адбылося так, што адначасова усе ахоўнікі адчулі ўсю гэтую боль, увесь гэты боль гэтага аднаго з іх. Вось, і адчулі, як памёр адзін з ахоўнікаў. Дык вось. Справа ў тым, што... узгадаў, гэта дакладна ахоўніца памёрла. Таму што яе душа ў гэты момант пачала ляцець да слупоў, вяртацца да слупоў. У гэты момант быў абраны новы ахоўнік, Каін, ён яшчэ не нарадзіўся. І пакуль ён яшчэ не нарадзіўся, ён ужо звар'яцеў, ён атрымаў гэтае вар'яцтва ад астатніх ахоўнікаў. І калі ён пачаў, ён вырас, ён зразумеў, ён жадаў, карацей, забіць іх астатніх, таму што гэта пачало ператварацца ў жах проста. Сусветам кіруюць самыя вар'яцкія, карацей, чарадзеі. Я так разумею, я не упэўнены. Медзіф, мне падаецца... які Медзіф? Мёбіус. Мёбіус, ён якраз такі з тых... Ён адзін з ахоўнікаў. Я магу зараз памыляцца. Увогуле, гэты момант мне самому не зразумелы. Мёбіус якраз такі адзін з гэтых ахоўнікаў, мне падаецца. Ось. Такая справа. І Каін потым пайшоў у разнос і забіў, карацей, усіх ахоўнікаў. Але для гэтага, каб зразумець там дакладна гэтую гісторыю ў самым пачатку, трэба прайсці Legacy of Kain першы, просто Legacy of Kain так называецца, які я не праходзіў, так што тут я вам далі не дапаможнік, я распавёў тое, што ведаю. Так. Хала? У сэнсе? Зразумеў. Дакладна Протас. Blood Omen. Ён першы называецца... Так, Legacy of Kain Blood Omen. Добра, дзякую вялікі.
Ёсць яшчэ другі Бладоман, але ён там, я так, наколькі я чытаў, ён усю гісторыю зламаў. Другі Бладоман — гэта першы Бладоман, At які last it ўвогуле... was done. The Reaver was forged with darkness. As I felt this new power coursing within the Wraithblade, I knew that now the Light Temple would open to me. Так, мы атрымалі у Рівера, зараз ёсць новы стан. Як я мне магу гэта... вось я магу пераключацца. Мы атрымалі Рівер Цемры, то бок Soul River мае яшчэ элементы, ён можа забіраць сабе. Адзін з элементаў, які мы зараз забралі, гэта Soul River Цемры. Цікава, што я з гэтым магу рабіць. Ага. Добра. Вось. З часткамі Legacy of Kain увогуле. Давайте парадак іх. Як яны выходзілі. Першым выйшаў Legacy of Kain Blood-Omen і расказвае гісторыю Кайна. І я так разумею, гісторыю Кайна дакладна ўсё момант у самым пачатку яго. Калі ён, як ён перамагаў гэтых ахоўнікаў слупоў, мне падаецца, я гэта магу наклусіць зараз, я не ведаю. Мне няма адказу для вас. Правільнага адказу для вас. Вось, потым выйшаў Soul River. То бок, наступная частка, у якую мы вось гулялі, гэта Soul River першы, ён працягвае гісторыю, але ўжо раптоўна з Разіэля, і ўжо ў момант, калі Кайн стаў самым тыранам, карацей, захопнікам усяго сусвету, там, супервампірам. Ось. То бок, літаральна злодзеем гісторыі. Другі Soul River працягвае гісторыю Разіэля, ўжо робячы, што, ну, інтэракцыі з Кайнам сталі больш актыўнымі, і там стала зразумела, што не зусім усё так проста ў гэтым сусвеце. Ось. Потым выйшаў Legacy of Kain, Blood-Omen 2, які расказвае далей гісторыю Кайна. Але там такія падзеі адбываюцца, яно рабілася іншай камандай распрацоўшчыкаў. Яно яшчэ студыя, па-моему, нават рабіла. Рабілі неяк не прывязана да Soul River гісторыі. І ў выніку атрымалася так, што там увогуле парушаецца незразумела, у якім таймлайне ўвогуле нават адбываюцца падзеі гульні. Проста дарваная трошкі гісторыя. То бок яна як бы ёсць, але сюжэтна яна не прывязаная ні да чаго. Вось. Яна проста не патрэбная, як бы. Шмат хто прыкідваецца, што другого Бладомана ўвогуле не існуе. І потым выходзіць зноў ад арыгінальных распрацоўшчыкаў вось гэты Defiance, у які мы зараз гуляем, і ён як бы працягвае напрамую гісторыю Soul River 2, таму мы прапусцілі Blood-Omen, вось гэтую другую частку, які як бы не прывязаны ўвогуле. Я так разумею, мне патрэбна ў іншы сусвет перайсці, таму што я не бачу тут ніякага пад'ёма наверх. Давайте. Я Soul River 2 не прапусціў, я распавёў пра яго. Што ён, скажем так, працягвае гісторыю Разіэля і робіць момант вось гэты з гісторыяй Кайна трошкі падвойным. Я гэта ўзгадываў. Просто я не, ну, скажем так, развіццё гісторыі першага і другого Soul River гэта літаральна адна гісторыя, там адчуванне быццам бы першая і другая серыя. Там літаральна настолькі абрываецца нескончаная гісторыя ў першым Soul River, што без другого Soul River першы раз гадаць, ну, не вельмі мае сэнс. Ось. І яны шмат у чым падобныя гульні, насамрэч. Блін, а як? Усё ж такі не маю рацыю. Каб выбрацца наверх, мне патрэбна нешта іншае. А як? Тады. Я нават усе жыву зараз не траплю. А не, траплю, все добре. Што цікава, зараз мне не патрэбна абавязкова да нейкай кузні падыходзіць, каб замяніць сабе Soul River. Я магу проста тып Soul River замяніць у любы момант. Я так разумею, гэта будзе важна для геймплея потым. Я буду скакаць паміж рознымі тыпамі Soul River'аў. Куды мне выбірацца? Я там прабіў сцяну, але ж за ёй няма ні халеры, ніякага выхаду. Ну, уже няма ні халеры. Просто пакойчык. Гульня, куды мне ісці? Ну, не сюды дакладна. Мне патрэбна наверх, гэта відавочна. Можа, я магу скокнуць высока неяк.
Вось таму што я магу тэарэтычна я магу заскочыць мог бы заскокнуць вось сюды і прабрацца наверх. Але я нічога такога не бачу. Ну вось так, не дацягваюся. Ну, я бачу, што мне патрэбна наверх. Гэта неяк відавочна даволі, так? І хутчэй за ўсё з гэтай магчыма з гэтай залі. Можа тут усё ж такі ў гэтым пакоі. Дзвярэй ніякіх не бачна. Дзіўна. У суседзе памерлых я ўжо быў. Я не халеры. Я думаў, што тут з'явяцца нейкія змены ў інтэр'еры ў суседзе памерлых. Але не, ну літаральна тое ж самае. Ой, зараз пераходжу. У суседзе памерлых гэта тое ж самае месца, тут няма ніякіх прыступачак ніякіх. Вось ворагі з'явіліся там зверху і ўсё. Наверх я заскокнуць не магу, гэта не павысілася, не паднялося, нічога не апусцілася. Могу постраляться вот все. Единственное, что могу зарубить. Незразумело. Вельмі не тупо себе адчуваю зараз. Потому что вось вось я потым просунуўся по сюжэце і не ведаю, як спакою тут прыбрацца просто. Может быть, нечто супер відавочнае, я не ведаю. А, я даже з'еў. У меня есть адчуванне, что я павінен... Я там ужо ўзаемадзейнічаў. Слухайте, давайте у тыя штуки тыкнем Soul River'ом звычайным, а? Просто возьмем вось звычайны Soul River, так? Ось у вас. Не могу. Просто портал я зверху адчыніў, так? Адзінае, што мне засталося, гэта просто... Ось, пераключыў Soul River. Просто тут святла трошки засталося, можа мне не з гэтым патрэбна ўзаемадзейнічаць. Не, я не ведаю. Гульня, што за халера? Вельмі нечакана, ну... Тут як бы... Пакуль да нават пазлаў не было ў гэтай частцы. Халера. Хоць ты ідзі праходжанне глядзі. Ну там ось брама, якой няма порталу гэтага. Що у вас з архітектурай-то старажытная, а? Чаму вы так нарабілі гэта ўсё? Пастраляць у лямпа? Ну, неблагая думка. О, не, насамрэч неблага, вельмі неблага. Так, пачакай. У мяне ж ёсць кантраляваны гэтыя. Тэлекінез. Але ў яго звычайна ёсць сімбаль, пэўна. Не. Тэлекінез не працуе. Просто там звычайно зялёненькое такое з'яўляецца. Лямпочки просто яно вельмі невідавочна. Просто у некаторых месцах вісяць, дзесьці абвалілася столь і яны просто не вісяць ужо і вось канец. Блин, я зараз праходжанне ага, паглядзець праходжанне у мяне ж, блин, зараз камп'ютер упадзе. Ну, в сэнсе не камп'ютер, а гульня. Давайте-ка з іншых кампа. Гуглім. Бо гэта халера нейкая. Legacy of Kain, Defiance, Ancient. Давайте walkthrough. Просто я не помню, что это Ancient. Так, там есть long play от Shell. Разнодим наш момент.
9 гадзін ён праходзіў яе, то бок гэта насамрэч не вельмі доўгая гульня, мы можам яе у прынцыпе адолець. Так, ён забраўся ўжо кудысьці далей тут. Так, гэта трошки спойлерамі пахне. Гэта таксама. Вось яна на нашы пакоі нават. Амаль. Не, амаль перад гэтым пакоем яшчэ. Момант, калі ён атрымлівае. Так, гляджу. Ён з ворагамі змагаецца ў 3 разы даўжэй. Ось ён зараз у пакоі ў гэтым. Зараз забярэ Soul River. Ну, там цёмны Soul River. Там ужо зрабілі. І што ты зробіш? А ё-маё! Блін, як звычайна. Вельмі невідавочна. Ну, і скажем так, я просто гэтага не бачу. Каб вы зараз зразумелі, зараз гэты пакой ці не? Вось гэты пакой, вось гэта сцяна, па яе можна накараскацца. Бачыце, якая качмурэнна? Здагадайся, блін. Яна, ну, падобная на тую, па якой магчыма скараскацца, але не зусім тая. Так, тут дакладна яе няма, я просто пераправерю, можа, у іншых пакоях яна ёсць. А як я можа не вельмі уважлівы, я можа ў гэты момант... Бывае, ведаеце, ёсць пэўны мінус у стрымінгу, калі гуляеш у гульні, тое, што ты шукаеш любы зручны момант, каб паглядзець учанку. Так? Вось, нават я зараз паглядзеў, я пабачыў паведамленне ад Смока, толькі не прачытаў яго да канца. Вось, ёсць моманты, і ты спрабуеш як бы чытаць чатку, тады, калі табе зручна, ну, скажем так, у гульні не тое, каб моцна чаго адбываецца. А час ад часу, вось старыя гульні асабіста любяць гэта, у катсцэне толькі паказаць, куды табе патрэбна ісці, і калі ты звычка паглядзець учанку, яна ўжо заявілася ў мяне, выпрацавалася, так? Каб сачыць за чаткай. Вось, а ў той жа момант я ў гэты момант паглядзеў учатку і прапусціў месца, куды мне адзін раз толькі ў гульне мне пакажуць, куды мне ісці. І ўсё. Вось, і атрымліваецца, вось я не паглядзеў удала, так? Наадварот, неудала паглядзеў у учанку і ўсё. І ты ніколі не загадаешся, куды цябе накіроўваюць. Вось, гэта вельмі перашкаджае насамрэч. Так, я так разумею, партал быў ззаду, вось тут напрамку. Так, не читаешь индо-чужинский дизайн зусім. Так, ну, блин, ён занадта старажытны, я не могу. Это дизайн 2004 года, это старажытны дизайн старажытных істот, якія сталі вампірамі потым, гэта ўсё, я трошки не ў моманце. Вось цікава, а мой Soul River цемры, што будзе рабіць увогуле істотам, цёмным гэтым істотам? Ён жа ні галеры не можа зрабіць. О, пачакайце-ка. Я калі іх забіваю, нешта з'яўляецца, не? Бачыце, нейкія пачваркі вылазіць. Я яго жонгліраваць могу. Так, забралі іх душу. Блин, яшчэ адзін жывы. Ну что, портал выпускаемся. Атрымалі, зачем прыйшлі. Зараз мне раптоўна яшчэ і дадуць святла. А не, пачакайце, ка мне вернула. А? Вы хто такія? Добра. Я на всякий выпадок зараз пачну скакаць па ўсіх сценах, якія просто падазронымі для мяне выглядаюць. Мне вось гэтым момантам трошки выбілі. Праглянем пакой, у якім нічога не было. Оп. Ага, то бок калі яно заўважыла мяне, то ўсё.
Закльон Дарк Рівера? А як використати закльон? Dark River Spell. Ой, блін, я все помер, заправився. Я можу просто вийти тут? Мені ж не обов'язково. А, мені обов'язково. Вампір-павук. Йон вампір-крабік, это ми вже визначили. Я могу просто сбегать от них? Усиджу. Могу. Спайдергуль. Спайдергуль. Робить все, що може гуль. Так, а як законно використовувати туди? Дайте-ка. Тоді керування. Control Options. Телекинез, скок. Огледеться. Наблизиться. Подкрастися. Добре. А что? Spectral Shift. А у сенсі ось гэта просто подкрадываться? Левый shift? В этом сенсе? Альбо у чым прикладаць? А, мне падаецца, зразумеў. Я ўжо не бачнасць гэта па тыпу канкрэтна асабістасць вось гэта. Зараз. О, сапраўды не бачны стаў. А надоўга? Просто зараз ну, нас побачыць. Ну, вы глядзіце, якія файныя, небачныя. Добра, гэта крутая механіка. А, мяне не выпускае, таму што мне неправільны Soul River, добра. Молчакол і душі мух. Так там же ж не мухи, там палюмнічак. Ну ладно, я зразумеў, што ты для вершика змяніў. Некананічна зрабіў. Оп, выпустите мяне. Оп. Трошки жидкой, ваткой души выпил там з жбана. Так, і зараз ми з гэтым, з новым Soul River'ом, нам адчыняюцца пэўныя дзверы. Гэта яшчэ было у папярэдняй частцы. Дзякуючы яму мы можам рэальна... Оп, давай. Я ні халеры не бачу. Дзякуючы розным Soul River'ам можна адчыняць пэўныя дзверы. То бок табе патрэбна пэўнага тыпа Soul River. Напрыклад, Soul River святла, каб адчыніць дзвер святла. Так это працуе. Спадзяюся, не памыліўся я, куды я бег. Таму што нам усё яшчэ патрэбны Soul River святла. Бо без яго мы адсюль не уйдзем. Там дзверы далей, якія вядуць, яны ад гэтага залежаць. Давайте один момент проверим. Мне подается, там тая стена достатково подозронная, как спробовать на ней скокнуть. Не, ладно. Гульня, я думал, что я разумнее за гульню. Не, подумался, что не так. Вось там, Soul River'ом Темры я могу там пройти. Але як туди трампить, хутчэй за ўсё ў сусвеце памёрлых, так? Іншага варыянта я не вельмі бачу. Переходим у свет померлых. Ну, уже я говорю, это целый танец тут на клавиатуру. На геймпаде може было бы яшчэ зручненько, а вось... Я разлічваў, што ты падымешся.
я змагу даляцець туды. А зараз мне што рабіць? М? Блін. Вось же ж халера. А як туды падняцца тады? Так, ладно. Вяртаемся назад. Хутчэй за ўсё, мне патрэбна вось туды. Вось той слупок, мне патрэбна да яго неяк трапіць. Але калі ўжо так глядзець, можа быць, мне камера показала там, ну, мне ж показала потым, куды ісці. Але месцы там усе прыкладна падобныя, я, можа, іх пераблытаў. Можа, мне не сюды патрэбна, можа, мне патрэбна ў іншае месца, з якога я магу трапіць да гэтага слупа. Нейкі метро, ты маеш 15 дзвярэй на пачатку, але 14 з іх зачынены. Ну вось ёсць такі момант, так. Але ж, ну, у метроіда, я лічу, гэта праблемай, гэта, ну, метроідванне, я люблю такое. Ну, гэта, у прынцыпе, прыемна, што твой анлок кожны раз, чым больш цябе анлокаў, тым больш ты можаш розных рэчаў рабіць. Гэта круто, я лічу, як канцэпт. Мінус з'яўляецца тады, калі ў цябе мясцовасць адна на адну падобная, і ты не такі... Самае чмурэнае ў гэтым канцэпце, карацей, гэта канкрэтна гэты момант, калі ты такі: вау, у мяне яна з'явілася, і зараз я ведаю, куды яе прымяніць. Вось гэта было нават у першым Soul-River. Я такі узяў сабе новую здольнасць для таго, каб перасоўвацца. І ну, мне кайфова, я ведаю, што я магу гэтым рабіць больш у гульне. Вось гэты ачмурэнны момант паразумення. Альбо ты такі: блин, я дагэтуль не звяртаў увагі да гэтай мелкія рэчы, а апынуўся яны вельмі важная механіка ў гульне. Вось гэта дае прыемнае адчуванне ў розных метраідваннях. Зараз у мяне такое, я ведаю, што яно мне дасць, ну, адчыненыя дзверы. Новая механіка, вось на сапраўды новая механіка, гэта нябачнасць. Вось гэта круто, мне падаецца. Тое, што з новым Soul-River'ам я атрымаў сабе нябачнасць яшчэ. Давайте заб'ем на гэта. Зразумеў. Вось сюды мне просто патрэбна прайсці вось праз гэта. Ну всё, тут пойдем. Праблема становіцца тады, калі ты атрымаў, як ты сказаў, Смоук, заклёны выбух жопы, каб прайсці далей, то гэта трошки ператвараецца ў абсурд, калі іх, па-першае, занадта шмат, а па-другое, у цябе адчуванне, што яны настолькі... Яно становіцца невесела, калі ты адчуваеш як гулец, і гэта залежыць ад кожнага гульца асабістасці, калі ты адчуваеш, што цябе ведуць за ручку. Па тыпу, не ты здагадаўся, што гэтую штуку можна прымяняць, а калі у цябе развальваецца гэтае адчуванне, што вау, круто, і я магу зараз, напрыклад, забрацца туды, куды можна было забрацца, напрыклад, раней, але вельмі складана, альбо наадварот. Там увогуле немагчыма было забрацца, але там літаральна сцяна, якая відавочна, якую можна разбіць, і ты такі: блин, ну зараз буду шукаць, якім чынам мне атрымаць вось гэты заклён. Скажем так. На Dreamfall за лонгжорні откроется 900. Нешта ў мяне няма гука. На жаль, я не магу паглядзець спіс лідараў сёння, таму што я гуляю ў Soul-River, і не гледзячы на выпраўленне, ён усё роўна мяне нахрен, ну, ён крашыцца, карацей, калі я спрабую табацца. Не заўсёды зараз, а час ад часу. Ну, часткова выпраўляю праблему. Ну вось. Таму я вам не магу сказаць дакладна, што ў спісе лідараў, акрамя таго, што самому дачакацца на стрыме, калі спіс пойдзе, дойдзе да пэўнага моманту і паўтарыцца зноў. Так я магу падказаць. Я нават сам не ўпэўнены, хто ў нас у лідарах. До канца галасавання застаецца яшчэ 1000... яшчэ 1000, яшчэ гадзіна, і мы будзем бачыць, у нас пераможца. Где там? Усё? Это было апошняе? Треба было трошки у души засмоктать. These gargoyles quickened as I drew near, triggering the door to close. I would
would need to find some means of approaching the door without Я до being гэтага гэты observed. праход нават не заўважыў, што цікава. Ну ладно. Я па тыпу быў уже ў гэтым пакоі і выйшаў, і толькі ён зачыніўся за мною. Зараз мы ў небачнасць прыйдзем. Оп. Аргулія, што вы мне зробіце? Калі вы мяне не бачыце? Вось гэта круто, тое, што яны зрабілі не толькі іх проста, розны колер, ну, па тыпу, розны колер Soul River, а яшчэ прыляпілі яшчэ дадатковую асабістую здольнасць. У Soul River, другі, мне падаецца, я магу зараз памыляць, ну, ж было нешта падобнае, так? Ну, не дакладна такое ж падобнае, але хаця бы нейкія здольнасці, якія можна зрабіць канкрэтна з гэтым тыпам Soul River. Толькі яны вызначаліся в асноўным у моманце для пазлаў, і пазлы былі адзін на адзін падобныя ў гэтым сэнсе. Першы Soul River мне ўвогуле вельмі спадабаўся, але гэтай здольнасцю тое, што ты забіваеш боса і атрымліваеш яго нейкую асабістасць, якая датычыцца толькі яго. І там рэальна вельмі невідавочныя моманты, то бок, напрыклад, праходжанне скрозь вось гэтай брамы, ну не брамы, а просто скрозь, ну краты розныя. Вось, гэтая здольнасць была ў боса, які мог праз іх праходзіць. І гэта было чаму рэальна, гэта, па-моему, вельмі круто. Таму ты забіваеш боса, які так робіць бясконца, і яго патрэбна забіць якраз такі... Ён бы не памёр, калі б гэтага не ўмеў. То бок яго забіла вось гэтая здольнасць натуральна. І потым ты атрымліваеш гэтую здольнасць. Іншы бос там... Я не мог зразумець падчас бойкі з босам, навошта ён бегае па колу вакол мяне там, таму што я ўхіляўся кожны раз. Але апынулася, што яго вось гэтая... Калі ён бегае па колу, ён можа мяне застаніць. Ну, і гэта вельмі крутая механіка такая. Так. Давайте ўсе жывых. Василь, куды ты бежиш? Я зараз нічого не натискав. Бачили, он добег куди. Добре. Ось все ці живі зараз. О, яка цікавостка. Цікавенька. Я могу яшчэ наверх туди заскокнуть, я так розумію, правильно? На гэта я скакнуть не могу, не могу. Блин, я зараз, ось літаральна один момент там, де я не зрозумів, що на стіну можна скакати. Я зараз буду усі стіни, які трошки нам подобні на місце для скоків, я буду на їх скакати обов'язково. Просто тому, що гульня така, ну, гляді, ми можемо робити і так. О, я зараз зрозумів, я не змогу долетіти за цією платформою на платформу, але... Ось эти померли, худший за все змогу. Оп. І яны ближе один до одной. Оп. Подобаються мені гэты пазлы, но шкада, што іх, ну, тут амаль пазлаў і няма, ну, у параўнанні з першым другім Soul River'ом. У Soul River гэта быў сімулятор кубікаў. Against all odds, I had stumbled into Kane's own mausoleum. This seemed an unlikely coincidence. Цікаво. Ми знайшлі маўзалей Каіна. Я не ведаю, як гэта працуе. Я не настолькі добра ведаю канкрэтна гісторыю самого Каіна. Ось, то бок тое, што нам распавёл гэты Soul River частка, і зараз нам распавядаюць. Гэта літаральна ўсё, што я ведаю. Перарадзіцца праз Каіна, вось бы это было бы круто. Так. Але, на жаль, не. Бачыце, яго партрэт, я так разумею, мы забярэм просто герб, які мы потым выкарыстаем у іншым месцы, як ключ. І ўсё. На гэтым, як бы, я так разумею, пакуль взаемадзеянне з яго трупам і скончылася. Ну і як можна пабачыць, яго труна разбітая, то бок ён ужо выбраўся. Альбо не выбраў, я не ведаю. Мне складана наконт гэтага таймлайна, таму што я не ўпэўнены ў гэтым таймлайне, што робіць якая версія Каіна. І я нагадаю яшчэ гісторыя, што перадбудавалася. То бок тое, што было канонам для нашых ведаў дагэтуль, усё, што звязана з моманта, калі мы стварылі парадокс у канцы другой часткі Soul River, гэта ўсё становіцца неактуальным, то бок мы зараз будзем па новай разбірацца, як гэты свет працуе.
Ну, я думаю, базові речі некаторыя засталіся. Так, тут цемра патрэбна будзе. Але ж гэта ўсё можна, у прынцыпе, даведвацца па новай, таму што мы перабудавалі сусвет. І тут можна прайсці, так? Так, давайте не спеша... Блин, может заявились. Ладно, давайте их забьем. Эй, хлопча, хоть сюда. Я просто не ожидаю за ним бегать. Я специально сховался. Бо я зараз туди пойду і призову яшчэ больш гэтых придуркаў. Я ожидаю вяртацца назад. І там было месца, дзе я мог пролезть яшчэ. Я ожидаю яго праверыць таксама. Вось эта цёмная штука. Я зараз Soul River спрабую тыркнуць. Так, цёмны Soul River. The Reaver did not seem to activate this orb. Ага. I had to find the means to enhance the blade further. Угу, треба полепшити. Ну, то бок світло мені потрібно, як переключити його. Добре. Крутися. Оп, зачинилося, новое не отчинится, не? Может быть тут? Не? Ну и ладно. Не верь, мне хотелось. Знову тіні. Я зараз спеціально... я з темним Soul River'ом і є зараз. Цікаво, що тіні можна знищати темним Soul River'ом. Я думав, що я не буду конфліктувати концептуально поміж собою. Где там? Ага, і гэта я вярнуўся ў гэты пакой, і зверху там была дзвер, у якую я ўстаўлю гэты ключ. Ёсць. Што гэта, элементарі цемры? Гуля не тлумачы. А, не, пачакайце, там быў момант тлумачачы. Гэта, я так разумею... А, не, пачакайце, канкрэтна цемра. Яе Мёбіус чамусьці... Яна каля Мёбіуса з'явілася яшчэ 500 гадоў таму каля Каіна. Ну, каля ён з Каінам змагаўся. І, па-мойму, Каін неяк пракаментаваў, хто яны такія. Толькі я гэтага не запомніў. Хутчэй за ўсё не элементарыя, неяк... Яны ж новыя па тыпу істоты ў гэтай версіі гісторыі, таму... Можа быць неяк звязаны з тым, што нарабіў Мёбіус яшчэ. Блін. Уключыў сваю небачнасць. Ну, у небачнасці пабудзем. У прынцыпе, утульненька. Блін. Ох, это будзе балюча. З-за таго, што я гуляю не на геймпаде, а геймпад нельга падключыць да гэтай часткі, каб вы разумелі. Яно робіць... Ну, вось... Давайте я зараз прадэманструю. Як вы думаеце, калі я націсну улева, што адбудзецца? Ваше меркаванне. Ён парухаецца бліжэй да сцяны туды, далей ад сцяны, і ён пойдзе улева па экрану, альбо ўправа бліжэй да таго месца, дзе яно стаяла. Як ваше меркаванне? Ваша версія. Давайте зараз націсну. А ён націсне вось туды, ўправа, да таго месца, дзе я пачаў увогуле. Гэта не па тыпу пасярэдзіне неяк. Не-не-не, я націсну ўлева зараз. Ну, па тыпу адносна экрана і камеры. Ён пайшоў туды. То бок, далей да месца, з якога пачаў. Зараз, як вы думаеце, куды ён пойдзе? І калі я націсну назад, я жадаю зараз на сябе, на камеру больш. Ну, то бок, варухнуць хоць куды, прыкладна, ў гэтым напрамку. Як вы думаеце, куды ён пойдзе? Жму назад.
чакана, так? Ну, то бок ён вярнуўся назад. Так? Я нажму, можа быць, тады мне патрэбна яшчэ раз назад націснуць, каб ён уперад не паехаў туды, так? Я націсну назад, каб ён паехаў па экрану як бы ўлева, бліжэй сюды да камеры. Так? Ён паедзе наперад. Туды бліжэй да таго месца, з якога я пачаў. А чаму ранейше, так? Вельмі зручненька. Я жму яшчэ раз назад і націсну зараз управа. І ён паедзе ўправа. Блін. Назад. І уперад націсну. То бок, бачыце, я зараз у той сітуацыі, вельмі зручненькай, што калі я націсну назад і буду трымаць назад, то мы можам прыехаць прыкладна таго месца, куды патрэбна. Галоўнае потым не кранаць і... Блін, ну ты не паедзеш далей, а? Ладно, возьмемся з гэтага боку. Калі я націсну ўлева, як вы думаеце, ён пахісне яго ўлева альбо ўправа? Альбо ўперад? Ну, потым бліжэй да сцяны. Давайте ўлева спрабуем. Ён бліжэй да сцяны яго адправіў. Калі назад націсну, ён назад паехаў. Улева. Ага, окей. Давайте паспрабуем з гэтага боку падысці. Я націснуў улева, і ён паехаў управа. Я націснуў улева, і ён паехаў на 90 градусаў бліжэй да камеры. Нагадваю, геймпад... было бы прасцей, калі геймпад быў бы. Там бы хоць ёсць моманты, калі я магу паказаць у напрамку па камеры. То бок я так разумею, ён арыентуецца на камеру зараз. Ну, і ўся праблема ў тым, што ён арыентуецца на камеру, а там ёсць моманты, дзе, ну, складана сказаць, дзе дакладна да камеры яно знаходзіцца. Так? Вось гэта я назад націснуў зараз. Ну, S по тыпу, уніз. Уніз. Яшчэ ўніз. Яшчэ ўніз. Ладно. Униз. Улево. Не. Униз. Мне ж не падаецца, што зараз грае саундтрэк Soul River. Мне падаецца, быў такі трек, альбо вельмі падобны на яго. Ну, хаця мы можам не рухаць проста і пакінуць вось так, і не карыстацца больш гэтай халеры, бо там складаненька. Я шчыра маю праблемы з перасоўваннем. Нахрен яго, мы не будзем гэтага рабіць. Вось так дабярэмся. Ды вось так гэты самы кубікі не кубікі. З кубікамі было зручна, але можа яшчэ зноў жа там рэмастар. І там яшчэ геймпад працуе. Тут геймпад я падключаў, ён не працуе ніяк. Ён не распазнаецца гульнёю па тыпу нават на ўзроўні стыма, я толькі калі... Ну, я не выпраўлю, скажем так, это будзе літаральна адчуванне ад гульні на клавіатуры, толькі на геймпадзе там. Плюсы геймпада полностью знікаюць. Што ён там Рекінез выкарыстаць, каб знішчыць аб'екты. Якія, блін, аб'екты? Навошта мне знішчаць нейкія аб'екты? Тут пад'ём ёсць нейкі. Яны замаскаваліся гэтай яной. Галоўнае, адзін на аднаго не ставіць, і мы не зламаем усё гэта. Оп. Яйка нейкая. Можа, мы паспяшаліся, і ў недалёкай будучыні выйдзе рэмастар. Можа быць, але я не гатовы чакаць на яго. Я скажу, гэтая частка вельмі файна працуе без рэмастара нават. Я не ведаю, наколькі стары арыгінал... Ну, зараз мае сэнс патоку знішчыць вось гэта яшчэ. Оп, святло. Зараз я разумею, пра што яно гаварыла. Вось, можа быць, у рэмастары я пагуляю, калі ён выйдзе, можа быць. Але я скажу, у прынцыпе, няблага. Усё акрамя кіравання, і пры гэтым кіраванні я скажу, ну, добра было б, каб геймпад працаваў. Бо шкада трошкі. Ну, гульня больш пад геймпад зробленая. Ну, вось, ну, не выкідывала пры табах. Это было б увогуле файна, а так цалкам яна ж вельмі няблага выглядае і добра захавалася. Блін, якога яна году? Хто можа падказаць? Канкрэтна вось Defiance. Яна па адчуваннях дзесьці, можа, 5-6 году. Again, I experienced an odd sense of displacement as I was transported to the vampire ruin once more. But this chamber was different than the first.
In their defeat, the vampire's enemy retaliated with a terrible curse, afflicting the vampires with a bloodthirst that turned their once noble race into ravenous predators. This curse plunged the vampires into despair and apparently drove many to madness and self-annihilation. What was it that so devastated them that they were driven to suicide? Угу. Ну і ось, і тут говориться якраз таки про клён, які на іх быў накладзены. І тое, што яны сталі першымі вампірамі. Але нешта, яно не толькі іх, скажем так, у крывасмокаў пераўтварыла, а яшчэ і нешта неяк на іх паўплывала, такім чынам, што яны пачалі забіваць самі сябе. Ну вось. Што гэта, я не ведаю, гэта па гісторыі ў Soul River'ах не гаворылася пра гэты момант увогуле. Просто было вядома, што яны крывасмокамі сталі, і ўсё на гэтым скончылася. Таму адкрытае пытанне. 2003-2004. Ну, я скажу вельмі няблага для 2004-го. У чацвёртым годзе, у чацвёртым годзе, там быў вельмі пераходны такі момант паміж, скажем так, першым і, па-моему, другой PlayStation, так? І атрымліваецца, некаторыя гульні ўсё яшчэ былі кабзда, якія старыя, то бок яны, ну, распрацоўваліся вельмі старымі метадамі. І яны выглядалі, яны вельмі дрэнна захаваліся. А пры гэтым ёсць пэўны, напрыклад, у 2004-м выйшаў гэты, як ён, Silent Hill, напрыклад, трэці, які кансольны такі, ну, збольшага. Пры гэтым ён выглядае добра нават зараз, без усякіх рэмастараў, так? Half-Life 2 выйшаў то таксама дзесьці ў 2003-2004, таксама файна выглядае для гэтага часу, так? Увогуле чмурэнна выглядае для свайго часу. Вось, так што і там пры гэтым, калі паралельна паглядзець яшчэ рэлізы, былі гульні ў 2003-2004. Гэта той, які стрэміў магільшчык з дзяўчынкай, так, вось ён 2003 альбо 2004 года. Ось, то бок трайны год Soul River вось гэтага, Defiance. Ось. І атрымліваецца, што і пры гэтым, калі вы паглядзіце спіс рэлізаў, то там ёсць такія гульні, якія выглядаюць, быццам бы яны прыехалі з 98-го, 99-го. То бок там вельмі канфліктна, скажем так, вы можете вельмі пабачыць вельмі розную графіку вось гэтай канкрэтны перыяд прыкладна з 2002 па 2005. У 2005, калі з'явіўся там умысны Half-Life 2, яно пачало вельмі скакаць графіка, усе спрабавалі ў графіку торкнуцца. Як мага больш прыгожую. Вось. Потым узніклі праблемы пэўныя, ну ладно, гэта там гісторыя PlayStation 3 і ўвогуле там калапса трошкі гэтых самых, ну, там крызіс быў ужо бліжэй да 2009-го эканамічны. Той вельмі добра выглядае. Так, ён вельмі добра захаваўся. Half-Life 2 мог выйсці ў 2003-м, калі б не адна курва з Нямецчыны. Я ўвогуле, я не ведаю пра што ты зараз. Я вельмі мала ведаю пра распрацоўку Half-Life другого, але толькі гуляў яго некалькі разоў. Я яшчэ гуляў у піратку, і там былі пэўныя праблемы ў піратцы з тым, што тыя, хто ведаюць, у тых гадах, калі у піратак была такая праблема, у Half-Life адключаўся штучны інтэлект, то бок ворагі пераставалі што-небудзь рабіць. Адзіны спосаб, як гэта можна было вылічыць, гэта літаральна можна было ў кансолі ўвесці каманду, трэба было адчыніць кансоль, і яна была недаступна адразу. Вось у гульні трэба было яе дадаць у гульню, скажем так, і ўвесці каманду, уключыць назад шыі. У 2003-м злілі Half-Life 2 ў інтэрнэт у незавершаным стане. Нешта такое памятаю, там была такая версія. Але яна была амаль скончаная, ну, па тыпу збольшага дапрацаваная. Так? Это вось можа быць гэта праблема вось гэтай піраткі. То бок піраткі якраз такі мелі праблему з адключаючымся шыі, і гэта была версія у Half-Life у незавершаным стане. Это яно? Ну, просто мне падаецца, две падзеі звязаныя адна з адной. Так, давайте-ка пройдем скрозь эту самую брамку. Вельмі падобная залям. Просто гэта больш светлая, тая больш цёмная, гэта больш светлая. Не, стан быў далёка не завершаны, але шмат чаго пасля прыйшлося перарабіць. Ну значыць, блин, я бы пагуляў у гэтую незавершаную версію. Таму што, ну, я ведаю па тыпу завершаную версію, і яна ніяк не змянілася. Піраткі, адчуванні такія ж былі.
Адна з гульняў, якія мне шкада, што злілі ў інтэрнэт, гэта Assassin's Creed 1. Ён, мне падаецца, як адна з самых моцна гульняў, якія пастрадалі найбольш ад таго, што іх злівалі занадта рана. Там цэлая праблема была. Яе злілі дзесьці за 1,5 гады да распрацоўкі. І шмат хто палічыў, што да канца, можа, нават больш. І шмат хто палічыў, што гэта і ёсць скончаная версія. Яе. Блин, як не памятаю. Вельмі таксічна выглядаючы зараз паветра на экране. Ну, як, добра, што хоць колер такі, не нейкі там чырвоны, напрыклад. Да блин, вы там скончите? Слушайте, давайте просто перейдем с двух. Нахрен вас. До следующего. Блин, якая ж ачмуральная вось гэты момант пераходу паміж сусветамі. Гэта ввогуле кайфова. На Герои 3 з Армагеддон за Conflux отправляется 1000. Дякую вялікі. Но уже не могу поглядеть. Я ждал поглядеть вам спіс лідерів, але так не поглядел. В принципе, только когда я буду сачыць, просто глядзець літаральна ў экран. Зараз літаральна спрабую не пропустить, бо 10 там 10 вось ліст для мяне спіс гэта аднавіцца. Там по 500 пайшлі ўжо. Але там нормальный такі хвост. Зулін. Это место мы... Добра. По 100 пайшлі в гульне. Может, трэба будзе паскорыць ўсё ж такі гэтую халеру. Яна мне падаецца і так уже даволі хуткая. Але можа быць трошкі яе паскорыць. Но уже, ну, не зараз, бо не магу. Чакаю наших лідараў. Вось яны. Dreamfall на першым месяцы з 5500. Зноў жа у мяне даволі маленькая і там не вельмі бачна. Nobody Wants to Die 5,5200 на другім месцы. На третім месцы Rome Total War, ні халеры, собі забраўся. Герой мяча і магіі 4, 36100 і на пятым месцы Disco Elysium. Добра. Ты сапраўды думаў, што ўсё будзе цяпер так проста, як і было. Як бачу, прыкладна гэтак жа і засталося. Я зараз выбачу хэдкампер трошки гэта кантэксту. Я разумею, што ты цытату, але я нават калі шыры цытату не памятаю. Гэта Каін сказаў альбо хто? Nobody Wants to Die 2500 адпраўляецца, пакуль на яго зніжка. Блин, калі на яго зніжка, я можа быць сёння і набуду. Няхай ляжыць. Про перараджэнне ад пачвары. Так. Гэта па тыпу. Зразумеў. Так, где у нас там? Не тое. Мы ідзем да гадзінніка вось гэтага, забіраем святло, моц святла. Святло. Угу. Я у слову умею. Ой, які прокажено. The Reaver was forged with the power of light, and now my way was clear. I would seek out Ariel at the pillars and see if she could enlighten me. Вось. Агульна, зараз тое, што прагаварыў Разель. Ты там хто? Зараз Разель накіроўваецца, вось зараз, дзякуючы таму, што у нас ёсць гэтая халера. О, які прыхожу. Ага, зразумеў. Добра, балюча. Я могу просто отсюда сысці, а? Потому что зараз я яго не прабіваю. Можа яго трэба падвесці да нейкай сцяны і прабіць ім? Хлопча. Может быть цёмным? Добра. Темрой? О, темрой пробивается.
А ты не помрешь? Ау. Ударив все ж таки. Акробати які, а? Ви бачили? Я что, не помираю, мне подается, я нечто не то я роблю. Я помер. Don't blink. Подобно. Только нечто... Может, он повольный, тому что мы наверх без пропаги. Так, тут можно наверх забраться. Тут у нас уже это взломанная холера. Ашвара Скнара нормалевое тело при перероджении заховала. Ну, могла бы отдать еще что-таки. Нормальное некое. Не, чем нормальное ж тело. Сойди. Ну, подойди, нормально. Идем отсюда, я так разумею. А? Это у некое інше місце веде. А, усе зрозумів, де ми. Тут ні холери цікавого нема. Угу. Ой, блін, я... Тяжко быть мною. Я не зауважил, что там можно провалиться. Тому приходится. Так мы ж за Пригоженко гуляем, не? Вітаю рейдеров. Добрый вечер усім. Мы сегодня гуляем у ажно 5-ю частку этой серии. Хоч і гуляли мы, ну, технічна на 5, але мы гуляли усяго у 3 з їх, і історія, в принципі, складається доволі файно. Мы гуляем у Legacy of Kain серію, і гэта апошняя яе частка. Зараз мы гуляем за персонажа Розіэля. Гэта вампір, які, ну, скажем так, трошки зомбі зараз. Так, нам трэба скарыстаць Soul River святла на вось гэтай халеры. Вітаю, Эрика. Добрый вечер. Наш Эма-вампір памёрлая. Ён зараз пойдзе да слупоў сусвета. Слупы сусвета — гэта вельмі вельмі важнае месца для гэтага сусвету, бо яно літаральна захоўвае баланс і трымае яго цалкам. Гэта дарк фэнтэзі тут такое. І ўсё дрэнна звычайна тут. Усё атрымліваецца, як мы не спрабуем змяніць таймлайн гэтага сусвета, усё атрымліваецца, ну, неяк не так, як хацелася. Так, а портал дзе быў? Ён быў у гэтым напрамку, не? Не ў гэтым. Мне падаецца... А, блин. Халера. Ну, упал. Так. Тут зараз знайсці портал самае складанае будзе. Бо мы зараз ходзім па руінах. Старажытныя расы, якая была першымі вампірамі ў гэтым сусвеце. І яны не зусім былі вампірамі па свайму жаданню, іх зрабілі вампірамі. Там іх ворагі, якіх яны адправілі ў іншае вымярэнне, іх ворагі у выніку... Блин, мне зараз цікавая тэорыя з'явілася наконт ворагаў. Ну ладно. Іх ворагі наклалі на іх праклён вампіраў. У нас ёсць адзін персанаж, які вельмі не любіць вампіраў. І таксама не звязана са слупамі. Памятаеце пачварку лавкратаўскую гэтую? Мне падаецца, яна альбо з'яўляецца гэтымі істотамі выгнанымі у іншае вымярэнне, бо нешта такое, магчыма, гэта была звязана так-то. Зараз я перайшоў у сусвет памёрлых і прайшоў скрозь сцяну, бо Розіэль можа літаральна пераўтварыцца у просто нішто. Ён можа трапіць у сусвет памёрлых, прайсці скрозь сцену і вярнуцца назад. Трэба толькі знайсці кропку, падыходзячую да гэтага. Блин. Эти вороги не скончатся. Давайте знайдем просто место для выхода у сусвет живых. Есть? Есть кропка. Там действует еще в этом месте. Давайте забьем на их. Где там? Знайдем себе подоходящий труп.
выбраліся. Ось, наконт старажытных. Это якраз такі у нас мозаіка панно, я не ведаю, як яго назваць. Якраз такі старажытных істот, якія ў гэты момант сталі вампірамі. Это вось першабытныя вампіры. Ось, яны пачалі забіваць адзін аднаго, і нешта ў іх развалілася іх цывілізацыя ў гэты момант, калі іх проклялі. I have the means to depart the cemetery. I only needed to find the gate that would send me on my way. Она от веду, куди нам патрэбна ісці. Ну, гэта забраць з сабой, не? Яйка гэтае, не? Ну, добра. Давайте пойдем зараз до слупоў. Добра. Тень. Где там вось он, Soul River святла. Зараз тені гэта разгонім. Логично ж. Тені мы перемагаем Soul River'ом святла. Где там яшчэ апошняя бачу? Усё? Апошняя была. А што калі Каін у мінулым раскідаў табе сарафанцаў, каб ты перараджаўся? Такое магчыма. Такое магчыма. Цікава было б паглядзець, як гэта выглядае. Ну, у нас жа яшчэ гісторыя Каіна не скончылася. Магчыма, можам трошкі пазней у гульне пабачым, як Каін... Ён жа зараз дагадаўся, што мы ў будучыні. Яму сказаў літаральна Мёбіус аб гэтым. Так што Каін, у прынцыпе, можа зараз з мінулага нам трошкі дапамагаць у нашай будучыні. Тэарэтычна. Зноў жа, цікава, як гульня... Што гульня... Можа, мы прыдумалі значна цікавей, чым гульня насамрэч мае на ўвазе. Было бы кайфова, ведаеце, па-тыпу, ты робіш некаторыя рэчы, і ты такі потым сабе ў будучыні дапамагаеш. Блін. Некаторыя вось канкрэтна ў Defiance частцы літаральна такія моманты, яны такі, блін, Devil May Cry круты, давайте зробім як у Devil May Cry, вось такое адчуванне. Вось гэтыя падскокі, абойка ў паветры, і калі шчыра, біць ворагаў вельмі проста. Ну, у першай, другой частцы ты больш такі драўляныя больш у рухах сваіх. Не можаш проста так накінуцца на ворагаў, ты літаральна бойка зроблена, каб змагацца адзін на адзін. Якая здольнасць у святлага Soul River, а яшчэ не спрабаваў. Трэба набіць сабе дастаткова гэтай маны Soul River'скай. Зараз, можа, паспрабуем. Давайте да паляўнічых спусцімся. Сяем для этого бедныя паляўнічыя. Пашчасцілаем. Цікава, вампіры, які карыстаюцца светлавым мячом, літаральна светлавым. Ау. Балюча. Асляпіў. Вось моцнае асляпленне, карацей. Вось што робіць светлавы Soul River. Усіх ворагаў навокал. А я могу гэту... Чаму яна не забіваецца? Чаму яна такая зелёненькая ўся? Зараз. Чаму я паспрабую Soul River? Куды я падзелася? Усё, прабіўся. А, гэта была абарона на некалькі удараў. Можна было ў цёмную Soul River не пераходзіць. Ау. Моцныя гэтыя хлопцы за клёнамі. Дзяўчынкі за клёнамі, неважна. Куды яна падзелася?
Давай, хоть сюда. Да из-за дёбла. Вернися. Оп. Добили. Оп. И яшчэ душу. Вы мне будете супер сказать. А что, коли я просто перейду у небачность и збегу от них? Зараз отшаплюся и все, и убил. С кем вы там змагаться будете? Забивать-то усіх ворогов не обов'язково. Я могу просто убегче. Давид Зейд не так. Не побачите на меня больше. Так, блин, камера, допоможи мне вось сюды. Вось там удалечыні бачыце вось полоски такія, так? Гэта слупы Назгота. Гэта вельмі ключавое месца, гэтыя слупы ідуць ад самай глыбіні гэтага сусвета да самага яго верха. Не пытайце, гэта фэнтэзійны сусвет, так? І вось на гэтых слупах літаральна трымаецца ўвесь гэты сусвет. Ну, як, ён не трымаецца, лічыцца, што ён трымаецца на іх. Але насамрэч гэтыя слупы былі створаны старажытнай расай вампіраў, і яны гэтымі слупамі схавалі сваіх ворагаў, закрылі ў іншым вымярэнні. Так, давайте-ка святло, светловый Soul River, а тут наоборот темра. Что цікаво, тут брама не такая высокая, можно было просто перескочить теоретично, подсадить себе и перескочить, не обовязково Soul River полепшать было. Мы ідзем зараз да слупоў, каб размаўляць з духам, які схаваны ў адным са слупоў. І у мінулым зараз Каін 500 гадоў таму назад, вось зараз мы за яго пераключаемся, а ён 10 каля гэтых жа слупоў. Я не памятаю, ён, по-моему, шукае інфармацыю нейкую. Зараз, ну, тут трэба ўзгадаць. Так. Новая нейкая здольнасць. Цікава, здольнасці даюцца за тое, што мы перамагаем ворагаў. Я так разумею, чым больш мы іх перамагаем, тым больш у нас здольнасцяў ёсць. Ау. Нас штурхнули. Все, крови мне не дадут? Ну, холера. Там еще ворог есть. Можешь кроу твою отдать, крови ласка? Мне тут для этого самого, для медичных метал. Вампирских. Оп. Ты попили? Я не собираюсь тебя добивать до конца. Давай, кроу, давай. Закройте. О, а вы все слупы. How strange to see this place long before my birth. Centuries before the corruption set in that would poison the land and put me on the treacherous path I still followed. In the future, these edifices would be condemned to darkness and decay. I would cause their fall and build my empire upon their ruins. Was it still possible that with the right knowledge, the right moves, I might one day see Nosgoth restored, the pillars pure once more? My answer, according to Mobius, lay somewhere to the west of this place. I could restore the world, perhaps, but never again could I give Nosgoth back her innocence. Даволі дурная яшчэ дурны момант. Зараз канкрэтна ў гісторыі Каіна ён даверыўся Мёбіусу у тым, каб ён яму падказаў, куды ісці. Гэта зараз па тыпу гісторыі, калі Каін спрабуе яго забіць.
Ветэраны ганяецца за імі спрабуе яго забіць, а ён такі, ну, пашукай там. А Мёбіус вядомы тым, што ён падманшчык такі, супер-пупер. Таму што вельмі складана супер... Скажем так, чалавек, які ведае будучыню, усе варыянты падзей, ну, як скажем, у гэтым сусвеце ўвогуле таймлайн толькі адзін, то бок ён ведае тое, што будзе, так? Ён накіроўвае ўсіх туды, куды яму будзе карысна. І ў гэтым сэнсе дзеянне Каіна вельмі дзіўнае, таму што ён такі, я заб'ю Мёбіуса, але ён збяжыць ад мяне ўжо трэці альбо чацвёрты, альбо які халера ведае які раз. Але я такі, блин, ну можа ён мае рацыю, трэба схадзіць. Ён гаворыць, што трэба схадзіць вось сюды. Я схожу. Зараз гэтымі штукамі скарыстаюся. І это нічога мне не дало. Я так разумею, у меня для пазла чагосьці яшчэ не хапае. У гэтым сэнсе як бы быў ісці да пілараў гэтых, да слупоў. Каін лох, вельмі падобна. Я ж гаварыў, гэтае самае. Як апынулася, я не вельмі уважліў, можа, Брэма Стокера там чытаў Дракулу, але там літаральна ёсць момант, які гаворыць, што вампіры пасля перараджэння тупеюць. Вось, карацей, Каін трошкі тупаваты. Это можна не сумнявацца тады. Гэта кананічны вампір. Карацей. Дурненькі, так. Ну, такі, па тыпу, дзіцё па інтэлекту. Каін старажытны вампір, таму ён яшчэ плюс-мінус разумненькі, але можа да 8гадовага дарос. Я так разумею, мне варыянтаў не толькі абшмат мне. Ага, Каін жа, блин, Каін жа не можа нічога з вадой зрабіць, ён памірае ў ёй. Упс. Я ў ваду упаў. Ну, дурненькі. Гэта просто кананічна. Ну, дурненькі момент. Так, я адыгрываю старажытнага вампіра. Это кананічнасць. А як мне да іх дабрацца туды? Там жа вада паўсюль. Эту штуку я забраў добра, а да іх-то... Ну, в прынцыпе, яны-то невялікая праблема, я ж вампір, правильно? Там весь круты такі, бачыце? Рак? Мне телекінез ё? Што яны мне зробіць? Ніякіх не бачна больше, ну ладно. Як толькі дажыў, ну вось, ведаеце, пашанцавала. І калі б не Мёбіус, то памёр бы раней яшчэ. Мы ж для Мёбіуса былі вельмі важнымі, ну, рэальна Каіну... А, я ж магу скрозь брамы праходзіць просто так, конечно. Я же вампір, я забыўся. Гукнікі, подозроны. А, вось чым подозроны. Ау. А у вас тут няма ніякай штукі, у якую я вас мог просто кинуть, а? Ну, ось. Добить не атрымалася. Где вы там? Эй! Кто-нибудь застаўся? Ось, як мінімум яшчэ ёсць. До речі, Каін же не може вернуться со світу мертвих, то бок яго сапраўды могуць забіць. Так. У адрозненне ад Разіэля, у яго такой здольнасці няма. То бок, калі Каін памірае, ён памірае. Это Разіэль у нас... Разіэль просто з-за таго, што ён такі канфліктны... Ну, Разіэль сам па сабе персанаж... Гэты парадокс.
Ён па тыпу існуе і ён парадокс гэтага сусвета. І Рзель не можа нават справа не ў тым, памятаеце, у пачатку першага Soul River пачварка сказала нам, што па тыпу я цябе падняла, я цябе і магу кантраляваць. Справа ў тым, што не можа яна нас кантраляваць, яна не можа забіць Рзеля. Рзеля ў прынцыпе ніхто не можа забіць. Яго можна толькі ўтрымаць на пэўны час. Вось такая справа. Ладно. А я могу? Ой, а ё-моё, там что? Вы бачили, я за нейкі кавалачак тэкстуркі там зачапіўся? Пусціце мяне назад. Зноў па тэкстурах лазім. Так. Без геймпада гэта рэальна складана тут. У нас хутка скончваецца галасаванне, і у нас зараз на першым месцы Nobody Wants to Die. Калі у вас ёсць жаданне перасунуць нейкую іншую гульню на топ, то у вас застаецца ўсяго менш за 10 хвілін. Таймер з'явіўся на струме, і ён зверху. Прагаласаваць для тых, хто можа не знаёмы з правіламі канала, як гэта можна рабіць могуць усе. То бок літаральна, калі вы глядзіце гэты стрым, у вас ужо, ну, на твічы, вядома. Блін, дзёблі. Калі вы глядзіце стрым на твічы, то у вас ёсць пункты канала, дайсікі. Яны знізу пад вашай строкою чата, там, дзе вы можете напісаць паведамленне. Што вы робіце? Вы бярэце, націскаеце на дайсік, абіраеце сабе... О, мы там закинули. Давайте яшчэ пакідаем іх. Ну і што вы мне зробіце? Што вы мне зараз зробіце? Вось, вы можете абраць узнагароды. Будзем гуляць у гэта. Я ж не перазваў там, блин. Будзем гуляць у гэта, і вы абіраеце сабе тую, якую можете сабе дазволіць. Калі вы будете браць яе, там будзе магчымасць увесці любую назву, любое слово насамрэч. Вось, і вы можете абраць сабе гульню, увесці яе назву, і гэтыя дайсы, якія вы адправіце гэтыя ўзнагароды, яны адправяцца на рахунак гульні. Это тое, як гэта працуе. Калі вы напішаце назву дакладна так же, як і гульні, як нейкай гульня ў спісе, ты, блин. Так. Трымайся. Мне для того, каб кідаць у пэўную напрамку, мне патрэбна яшчэ націскаць рух у гэту напрамку. Ну, забярыся. Гульня, пусти меня наверх, калі ласка, Я сёння не залезу. І пішыце гоблінцы. Не-не-не, гэта маніпуляцыя галасаваннем, у нас так не прынята. Вось. Гульня, якая апынецца калі выйдзе таймер, гульня, якая акажацца ў топе, яна у яе мы будзем гуляць у пятніцу. Так, зараз. Зараз сканцэнтруемся, паспрабуем ўсё ж такі. Блін. Канцэнтраваўся. Ладно, полез яшчэ. Гульня, якая кажется ў топе. У той момант, калі ідзе таймер, у яе мы будзем гуляць у пятніцу. Гэтая гульня ў той жа момант, як толькі яна пераможа, яе колькасць пунктаў канала апусціцца да нуля. Гэта будзе наша пераможца. Вось. І калі вы жадаеце пабачыць працяг гэтай гульні далей, то вы можете прагаласаваць за яе па новай, і мы будем гуляць і працягваць далей на іншым пятнічным стриме. Калі яна зноў апыняецца ў топ. Так што, ў прынцыпе, мы на некаторыя гульні так і праходзілі праз пятнічныя стрымы. Вось. Ёсць такія прыклады. Пры гэтым, я скажу, увогуле, ну, галасаванне, яно ж не толькі каб бо. Абіраць вы можете любую гульню, якая не забаронена твічом, і галасаванне цалкам, яно было дадана і прыдумана спецыяльна для таго, каб я мог зразумець, што вам цікава, скажем так. І гэта яго самая галоўная мэта, каб я не толькі стрыміў. Мне цікава, ну, шмат гулян, але вы таксама можете накідаць мне тое, што я ніколі не спрабаваў, альбо просто тое, што вам падабаецца. І такім чынам я магу даведацца пра некаторыя гульні. Каб вы разумелі, ідэя з перакладам дыска Elysium з'явілася выключна за пятнічных стрымоў. То бок, спачатку паявіўся пятнічны стрым, потым мы пабавілі ў ім час, і было весела, так? Потым былі нароблены тыктокі, потым я гляджу каментары наконт тыктокаў, і там падымалася пытанне наконт галасавання, наконт перакладу. І я ўвогуле пасля таго, як пагуляў на пятнічным стрыме, я такі, было бы файна, каб гэтая гульня была на беларускай мове.
Таму вашыя дзеянні і вашае галасаванне можа насамрэч уплываць. Я з пятнічных стрымоў таксама браў гульні сабе на праходжанне, то бок я прайшоў The Invincible, напрыклад. Яна з'явілася выключна на галасаванні, я збіраўся яе прапускаць проста як гульню. Вось, ёсць яшчэ гульні розныя, якія, ну, калі мне вельмі спадабаецца гульня, я магу проста працягнуць яе праходзіць самастойна. Таму што мне вельмі цікава прыйдзе да канца, я не магу дачакацца наступнага пятнічнага стрыма. Вось, такое бывае. З яе можа вырасці пераклад і гэтак далей. Так што дзяліцеся тым, што вам падабаецца, і гэта можа атрымаць сабе яшчэ дадатковы нейкі працяг. І карацей, у гэтага ёсць сіла, скажем так. Ці котлеткі. Ну, я не думаю, што мы ператварымся ў кукінг-канал, калі котлеткі перамогуць. Так што на гэта можете не разлічваць. Колькі тыдняў Dreamfall трымаецца на другім месцы? Шмат. Там у нас трошки інфляцыя нават пунктаў ёсць. Таму... Ну ўжо, мне падаецца, трэба, калі знайду час, трэба будзе ўсё ж такі зладзіць вось гэтую рулетку па галасаванню, каб некаторыя... My path ended Зараз, here, катсцэну. offering only this empty vista. Was this another of Mobius's little jokes? Or a puzzle for which I had not yet found the answer? Окей. А ты что такое? Каменны дыск нейкі атрымалі. Добра. Там вороги, я чую, з'явіліся, не? Ёсць ідэя наконт таго, каб зрабіць... Скажем так, гулін набіраецца ўсё больш. І тут альбо будзе дадатковы пятнічны стрім, чаго я не вельмі жадаю. Таму што не жадаю рабіць гэта як рэгулярную рубрыку яшчэ адзін дадатковы пятнічны, ну так, скажем так, два галасавання, так? Ёсць жаданне пакінуць іх як ёсць, яны, ў прынцыпе, ну, ён адзін, у прынцыпе, неблага жыве, але час часу у нас атрымліваецца так, што ёсць пэўная інфляцыя пунктаў, і хочацца яе неяк, скажем так, альбо выбіць некаторыя гульні, якія ўсяго па 100 там ёсць, ну, карацей, проста скарасіць спіс. Вось, ёсць ідэя наступнага зараз. Оп. Лобча мінус. Ты там. На табе. Ляцеў. Усё памёр. Вось, ёсць ідэя невялічкай рулеткі па галасаванню, то бок тыя гульню, якія, скажем так, у якой больш балаў, у той больш верагоднасць перамагчы, то бок, ну, такое, рулетка, але не паўнавартасная, то бок у сэнсе таго, што не ва ўсіх аднолькавыя шансы на перамогу, а розныя. Вось, гэта мне падабаецца як канцэпт, але зноў жа у гэтага ёсць пытанне, там трэба будзе падразабрацца, неяк прыдумаць, як гэта тэхнічна рэалізаваць. Пакуль я гэтым шчыра не займаўся, нават не гугліў і не разбіраўся, так што не дадумываў альбо сваё рабіць, альбо знайсці нешта ў інтэрнэце, нейкі сайт, які робіць рулеткі, і каб я мог задаць проста наш спіс у гэтую рулетку стварыць. Ёсць такі варыянт. І ладзіць час часу стрымы, не ведаю, можа суботнія, альбо проста на тыдню, у якіх мы будзем проста вызначаць, браць сабе нейкую пэўную гульню, яшчэ і дадаткова. Такім чынам нават гульня, за якую амаль не галасавалі, зараз камень заб'юць. А давайте уйдем отсюда просто. Я могу? Там есть место, где попить крови. Давайте попробуем выжить. Выжить тем, что добегу до ворога. Вось там, бачите? Кроу. Оп, шмат здоровья. Держим. Больше 5 минут на тыдні. Ну, не хапае. Так было бы файна, калі бы быў яшчэ 8 дзень на тыдні, але толькі для мяне. Я бы тады ўсё паспяваў. Але не, я бы тады сабе напрыдумаў яшчэ 1000 спраў, і я бы ні халер не паспяваў і тады. Мне падаецца, гэта ў мяне хвароба такая. Патрэбна займацца ўсім адразу. Ёсць сайты з рулеткамі. Так, але амаль усе, якія я бачыў, яны маюць аднолькавую верагоднасць для кожнай, ну, па тыпу, ты не можаш вось гэтыя, скажем так, я не магу задаць 50 000 і 100, ну, каб зрабіць імітацыю нашага галасавання. Ось, таму што я жадаю літаральна, то бок, гульня, якая ў топе, у яе больш за ўсё верагоднасці перамагчы, то, а та, якая менш мае балаў, гэта такім чынам проста атрымліваецца ў гэтай штукі. Што
А ё-моё, колькі вас тут. Я натисну там нешта, і у нас пазл працягваецца зараз. Окей, что это такое? Ладно, давайте разберемся с ворогами. Не то, что я збираўся рабіць все равно. Потому что атака і ўзаемадзеянне зараз гэта две, ну, аднолькавыя кнопкі, карацей. Просто аднолькавы заставы. Да блин. Улетай. И ты улетай. Раз. Блин. Это хлопцы, блин, с луками своими. Можете луки каліданскай свої сховать? Я вампіру що ж таки, поваги трошки больше. Все еще живой. У нас есть пераможца. На пятнічны стрим была абрана гульня, і у нас будзе Nobody Wants to Die. У нас ёсць невялічкая традыцыя рабіць, ну як традыцыя, я спрабую зрабіць гэта традыцыяй, але часам сам забываюся на яе. Мы звычайна глядзім трэйлеры гульні, якая перамагла. Зараз я гэта паспрабую зрабіць, паспрабуемся просто табнуцца, але гэта гульня, канкрэтна гэта гульня, яна вылетае звычайна пасля таба, таму мы захаваліся зараз і спрабуем трапіць. Я спадзяюся, не ўпадзе потым, калі мы яе табнемся назад. Зараз я вам падрыхтую ютубчык. Знайду Nobody Wants to Die. Nobody Wants to Die. Трейлер. Угу. Это reveal трейлер, може варто launch трейлер. Так, давайте launch трейлер. Їх, звичайно, трошки більше всього. Варіанти по 0 балу вернулися. Ось халера. Нічого, я... Усё в порядку. Так, мені потрібно буде це виправити. Я-то думав, откуда вони з'явилися? Вони після перемоги голосування з'являються. Зараз я аднаўлю спіс лідараў, і яны павінны знікнуць. Ось у гэты пэўны момант. Там, на жаль, не адно і тое ж робіць перамогу і гэта самае. Аднаўленне спіса лідараў трэба будзе паўсталі. Я планаваў гэта выправіць, але так рукі не дайшлі. Так, зараз. Nobody Wants to Die. Вось у наш спіс. У мяне там каты. Ежу чакаюць, калі вы чуеце, я не ведаю, хутчэй за ўсё не. Не, хутчэй не чуеце, мне паказвае, што не реагую. Так, пераходзім на нашу сцэну. Гук яшчэ. Угу. Блин, і то націснуў. Упаў у мяне гэты... Легасёв Кейн памёр. І пры гэтым не выпускае мяне яшчэ. Выпусці мяне. Так, паехалі нарэшце. Having a goal is better than inactivity. An alternative to focusing on the symptoms and the memories. I'm 120 years old. And I don't have any strength left to keep recalling the past. You're a goddamn departmental legend. Legend, huh? More like cautionary tale. I need access. Do you think I don't know why the chief put you on restricted duty? No doubt about it, this case smells worse than a 2-week-old corpse in a storm drain. Can I ask you something personal? Do you believe in life after death? Well, apparently in the past, people used to ask stuff like that all the time. Because the average lifespan was less than 100 years. And now, can we believe in anything beyond this? What if you could choose the bank or death? Received word of gunshots in Central Park. Crowd is panicking. Sarah, you there? All those innocent souls
James? No, please. Take you apart piece by piece. Who are you? I've lost visual. You should be thanking me. Я вось не ўпэўнены, яна выглядае вельмі няблага. І як ідэя, канцэпт, вельмі таксама няблага гучыць. Гэта нуарны такі дэтэктыў, нуарны кіберпанкавы дэтэктыў у сусвеце, дзе людзі не паміраюць ад старасці, я так разумею, альбо проста вельмі расцягнулі свой час жыцця, і вось пра гэта. Гучыць як бамбезная камбінацыя, вельмі цікавая, плюс выглядае прыгожая. Ну, вядома, што яна можа быць крывая нейкая, там тэхнічная праблема нейкія, ну, выглядае прыгожа, а працуе як херня нейкая, вось гэта пытанне. Ну і сюжэт можа быць слабаваты, але ну як канцэпт вельмі неблага, не? Мы зноўку будзем дэтэктыўнай суперзоркай. Блін, а уявіць сабе рэальна сюжэт узроўня, ну сюжэт, скажем так, прапрацоўку узроўня Disco Elysium вось у такой гульні было бы кайфы. Ось. Блин, гучыць кайфова. Так, мне патрэбна, у мяне памёр гэты самы Defiance, мне патрэбна яго перазапускаць. Зараз. Не забіў Кайна. Так, спадзяюся, зараз гучная гульня не стала, таму што звычайны лад тут аднаўляецца, зараз пагляджу, што там у нас па гуку. Ну, літаральна просто зайду у налады. Sound Options. 12 засталось. Так, не, добра. Гэта захавала. Слухайце, няўжо мне прыйдзецца зараз усё гэта? А, не ўсё ў парадку. Захавалася як патрэбна. Так, каменны дыск мы ўставілі. Гэтую халеру мы зрабілі. А што я павінен тут рабіць тады? Круціць? Угу. Просто круціць штуку. Добра. Захаванне. Мы ідзем кудысьці на поўнач, дзе Кайн можа атрымаць адказы, ну, на свае пытанні у нейкіх ад нейкай старажытнасці. Там Мёбіус не быў вельмі дакладным у гэтым усім. Цікавы гук быў. Вам не падалося, я таксама гэта пачуў. Вітаем, это Егоры, вітанкі. У нас гэта самае. Перамога была над Кайном, над гульнёй. Літаральна на момант, калі я тапнуўся на трылер паглядзець. Гульня, якая прыгадана заўтра. Тут пачу, там людзі навучыліся рабіць бэкапы свядомасці. А, ну то бок кіберпанк такі кіберпанкаўскі. Так? Ну, у прынцыпе, мы заўтра ўсё даведаемся. Перамагла Nobody Wants to Die, і гэта выглядае як нуарны кіберпанк. Вось. Нешта пра тое, што людзі, ну, праблемы неагуманізма, скажем так. Людзі не паміраюць. Самае важнае пытанне Рэгана падняла. Так, у нас ўсё яшчэ невядома ў гэтай гульне, як, ну, вампіры, калі яны кранаюць ваду, яны адразу паміраюць, так? Кайну ўжо 1000 гадоў. Халера яго ведае, колькі яму ўжо гадоў, і складана ўжо нават сачыць за гэтым. Пытанне, як ён мыецца? Калі вы ведаеце адказ на гэта пытанне, нам усім вельмі цікава, таму што варыянтаў ўжо было шмат прапанавана. Ва ўсіх гэтых варыянтах Кайн павінен смярдзець, нават можа горш, чым лепей ён бы можа лепей не мыўся бы. Ну, вось настолькі дрэнна ўсё. Пытанне, што горш. This one endowed with the properties of dimension. Perhaps this would reveal the mystery. Ці можна тут знішчыць вампіра з вадзянога пісталета? Мне падаецца, трэці крыжаковы паход дакладна павінен быў. Чакайце, катсцэна пускаю. Блин, я зараз вам можа нейкую важную катсцэну для сюжэта і тлумачэнне таго, што мне рабіць, зараз я катсцэну і прапусціў. Чытаў у чатку. О, паглядзіце-ка. Вы бачылі? Вось там, ну, мне туды нельга, але там дзвер літаральна для гэтага самага. Для светлавога соул-рывера. Кайн такой не ўмее. Гэта толькі... Вось, бачыце там?
Гэта ўмее толькі Разіэль. То бок Разіэль сюды трапіў. Это адзінае тлумачэнне гэтага ўсяго. Вось. І... Давечы бачыў дакументалку пра крыёніку. Блин, реально, зараз ты сказаў, я такі, блин, гэта ж была крыёніка, была вельмі папулярнай тэмай у 10-х, ну, пачатку 10-х. Гэта была, па тыпу, ідэя фікс, шмат хто гаварыў пра гэта, нават людзі замарочвалі сябе там мазгі ў банке, вось гэта ўсё у тлоіку, ну, пачалі рабіць. Рэальна там багатыя людзі сябе такое нарабілі. Ось, зараз неяк заціхла. Яно ж існуе, і людзі ў 2025-м замаўляюць сабе жыццё ў будучыні. Так, ну, ўсё яшчэ існуюць гэтыя праекты. Типу, люди, там галоўнае, што калі вы на гэта пагаджаецеся, вы падпісваецеся па тым, што вы не ведаеце, ці ажывяць у вас потым. Это ніякія гарантыі у вас няма. Там літаральна, ну, то бок, ваш подпіс аб тым, што вас могуць абудзіць невядома калі, і не факт, што абудзяць, і можа быць, і гэта, ну, па тыпу, шчыра, гэта як бы нават не хлусня, яны сапраўды не могуць вам гарантаваць гэтага ні халеры. Ну, па тыпу, каб вашыя там нашчадкі не такія, блин, о, вы не выканалі вашыя умовы, таму мы забіраем грош там. У суда на вас подаем. Не, ты подписываешь літаральна пад тое, што ты не ведаеш, ці ажывяць цябе калі-небудзь ці не. То бок, ну, тэхнічна, як бы ідэальнае момант, каб проста кінуць людзей на грошы. Ну, ідэальна, можна ніколі іх не... У вас абавязкаў ніякіх няма. Вы будзеце трымаць гэтыя мазгі ў банках, у слоіках. Пры гэтым вы не гарантуеце нічога, ніякіх результатаў. Так што, лучыце як пагорш, чым крыптавалюта, так? Як ідэя. Ну так, без гарантыі, але той шанец больш за 0. Ну, так, сапраўды. У 10-х, пачатку 10-х я, блин, на поўным сер'ёзе бачыў гэтыя размовы наконт таго, што ну, блин, мы ўжо тут, нам засталося да бессмяротнасці літаральна, ну, гадоў 5. А тыпу, у банку саваць сваю галаву, ну, свой мозг сэнсу няма. Вы хутчэй пашкодзіце сваё цела, лепей пажыць яшчэ гадоў 20-30, і тады, вось тады, у вас дакладна будзе больш шансаў. Чакайце па тыпу яшчэ. Вось такое я бачу. Зараз вам бессмяротнасць будзе вось літаральна за вуглом. У разводах на крыпту абяцаюць. Ну, яны тады яшчэ не ведалі, што іх чакае. Так, пачакайце-ка, мне ж не патрэбна ляцець назад у замак. Я ж магу тут закаяна перасоўвацца паміж лакацыямі. Можа, я не туды іду? Ворагі з'явіліся, можа, ўсё ж такі правільна іду? А ёма, там ворагі з'явіліся. Тут ворагі з'явіліся. А на халеру яны мне ўсе? Ну, па тыпу, што я магу зрабіць? Можа, мне ўсё ж такі трэба сунуць гэты Soul River у кагосьці і атрымаць сабе праход? Я, можа, зараз херню нейкую раблю? Я, блин, я дрэнна паглядзеў кат-сцэну. Ну, я рэальна чытаў чатку. Любая вода забіваеце, толькі тая, што цячэ. Па ідэі любая. Але ж, ну, гульня не удакладняе. Тут, звычайна, ёсць толькі вада, якая гэта самая. Ну, ужо у вадаёмах нейкіх пэўных. А тыпу ты трапляеш у яе цалкам, тому ты не абмазваешся вадою. Гуля не дае тлумачэнняў на вось такія мелкія моманты. Гэта слупы? Так, гэта слупы сусвета. Мы зараз у мінулым, таму яны яшчэ цэлыя, і яны ж потым проклятыя становяцца. Проклятыя. Чорныя такія, і потым яшчэ пазней разбураныя. Усе акрамя слупа баланса. Ён застаецца цэлым, але ўсё роўна чорным. Ау. Блин.
Ну, лічым, карацей, што любая вода забівае вампіров. Тут, ну, літаральна, дзесьці, по-моему, у падказках было, што просто любая вода. Яна смярцельна для вампіраў, таму вады яны не любяць. Ну, всё, дакладнення больш няма. Таму лічым, што любая вода. І калі вампір мыецца, то ён мыецца дакладна не вадою. Варыянты ёсць, скіпідары розныя, цытоны, спірты, ну, вось гэта ўсё, так? Мыцца як каты, магчыма, але ж яны ж тады ў іх і сліны не павінна быць, правильно? Альбо сліна, ну, па тыпу, што, яна ж не з'яўляецца па тыпу як вадой. Ну, яна ж, я не ведаю, хто ведае, што ў сліне знаходзіцца? Ці могуць вампіры як каты мыцца? Блин. Я не ведаю, што я зараз раблю, таму што я не ўпэўнены, куды мне ісці. Накладна. Ну, ось там есть ворагі. Можем повыкидывать усіх. Своим телекинезом чудовным. Наверное, просто далее, я поднимусь. Можем мне назад. Я, блин, кому я вот такие... Не, чекайте-ка, я собрал элемент. Так, чекайте-ка, я кавалочек это собрал, я могу вернуться в простую стену. Не, все, я зразумею, куди мені ісці. Слухаю, так. Гэта побіл ці снег? Снег. Як яны п'ють кроў, а якая болей чым на 95% вода? А ці яна на 95% вода? Там же по типу эритроциты вызваць усё. Ці не? Яна ж не H2O там. Фольклорныя не баяцца бягучай воды. Так, я ведаю. При гэтым, зноў жа, міф про тое, што вампіры баяцца бягучай вады, гэта Брэм Стокер. Ну, літаральна. Гэта, скажем так, бягучая вада, у асноўным, як такая часта з'яўляючая рэч, яна увогуле была пра любых духаў. Па тыпу, вада — гэта асродак жыцця, так? І шмат якія духі проста, ну, не пераносяць гэта самае. Вось канкрэтна гэты момант, то бок у іх праблема не ў тым, што там яны вампіры, а просто злыя духі звычайна не пераносяць бягучую воду, а вампір па тыпу Брэм Стокер взяў гэтую ідэю, не ён прыдумаў, ён просто взяў гэтую ідэю, і што вампіры таксама вось так, пазбавіліся ад тых. Ідем далей. Снег же гэта вода. Ну, можа, яна замёрзлая вода. Не лічыцца. Па льду мы можем хадзіць. Вось, і карцей, злыя духі не могуць рэкі пераходзіць, скажем так. Вось такая штука. Яно літаральна, вось гэта фольклорна, хутчэй пра ўсіх злых духаў. Цікавы такі гістарычны момант. Так. Многие міфічныя істоты не могуць перайсці праз бягучую ваду, эльфы, феі, тролі. А рэчка, ручай сімвалізуюць мяжу паміж тым і гэтым светам. Так, там нават, па-мойму, у некаторых культурах ёсць такі момант наконт таго, што пэўны бераг ракі, ён з'яўляецца па тыпу... Трэба на пэўным беразе ракі па тыпу будаваць, левым альбо правым. Ну, нешта такое нават ёсць у некаторых культурах. При этом, по-моему, там в разных культурах это по-разному блытаюць. Ну, по типу, одна культура по одному лічыць, іншая по-другому. Так, там мы ні халер не бачым. Хлопча, ты можешь, калі ласка, памерці? Дякую. Так, а што калі вампіры нанялі Стокера, каб распаўсюдзіць несапраўдныя сродкі супраць вампіраў? Мне падабаецца гэта ў сусвеце Vampire the Masquerade, як ён, Dark... Забыўся, як называецца сусвет і ралёўка па яму. Вось. Там атрымліваецца так, што вампіры, калі даведаліся, што... Ну, калі Брэм Стокер выпусціў сваю кнігу, а там жа па тыпу рэальны альтэрнатыўны сусвет, у якім вампіры уціхую насамрэч кіруюць нашым сусветам. І там пра кожную краіну прапісана, як увогуле вампіры жывуць канкрэтна ў гэтай краіне, які кланы ёсць, так?
Дык вось якая штука. Там ёсць у гісторыі гэтага альтэрнатыўнага сусвету, што калі Брэм Стокер выпусціў вампіра, а ў іх ёсць правіла маскарада па тыпу людзі не павінны даведацца пра вампіраў. Брэм Стокер напісаў кнігу, і яны палічылі, што хтосьці з іх зліў інфармацыю. Яны пачалі паляваць на сваіх жа братоў, каб знайсці, хто быў у гэтым павінны, хто павінны ў тым, чаму настолькі дакладна ён апісаў сусвет вампіраў. Ну плюс-мінус ён як бы вельмі блізка апісаў, калі чалавецтва не верыла ў вампіраў ужо ў гэты момант зусім. І яны пачалі паляваць на іншых вампіраў, шукаць, хто здаў у іх усіх. Апынулася, што ніхто не здаў, Брэм Стокер просто добра трапіў. Вось па тыпу версія сусвета гэтага. Ты вось пра D&D казаў, а можна якія спасылачкі на беларускамоўныя, каб не офлайн гуляць? Каб мне спасылачкі былі. Ну, у мяне, калі ты маеш на ўвазе сродкі альбо платформы, на якіх гуляць, ёсць, рэкламаваў літаральна на стрыме, там заходзіў Орел, і мы гаварылі зараз нешта D&D Orb, альбо што такое, orbRPG.com. Там ёсць на беларускай, і там можна знайсці беларускамоўныя групы, я так разумею. Ось, так што я думаю, ты зможаш сабе, калі ты жадаеш онлайн гуляць, то я думаю, там ты зможаш сабе знайсці кагосьці, хто жадае. Я зараз закіну спасылачку ў чатку, ось гэта. Думаю, можна штосьці пачаць адсюль. Сам я не карыстаўся, таму не магу сказаць адказна, але я думаю, Орел херню не закіне, таму я спадзяюся, усё, карацей, калі ёсць пытанні, якія, ўсё пытанні да Орела. Это ён закідываў, і я думаю, што павінна быць нармальна. Таму што, ну, групы па-рознаму збіраюцца. Вось, яны па-рознаму трошкі гуляюць на розных платформах. Я не ведаю, што прапановую RPG, таму што я апошнім часам сам онлайн не гуляю. Вось, я не ведаю, як што. Мая апошняя платформа, на якой я гуляў онлайн, гэта дзве платформы я выкарыстоўваў. Discord, я літаральна ў Discord гуляў, і гэта самае. Roll20. Roll20, ён, у прынцыпе, моцная даволі платформа, можна шмат чаго зрабіць. Так, плёткі пра сродкі. Так, нават у беларускіх казках герой уцякае да ведзьмы ці цмока праз раку і агняную раку мора. Тыпу, раку, агняную раку альбо мора. Вось, ну так. Гэта шмат у якіх культурах, шмат у якіх. Вампіры ж халодныя, так? Калі снег падае на вампіра, ён не растае, ці растае вампір? Мне падаецца, то ён не павінен растаць. Але зноў жа, гэта ж вампір можаш нагрывацца проста ад асяроддзя навакольнага, таму калі вельмі холодна, то хутчэй за ўсё не растане, так? Але калі вось па тыпу, ведаеце, як літаральна апускаецца проста, ну, навокал цяпло, так, і вампір сам нагрэўся як наваколле, так, то атрымліваецца, на яго калі трапляе, то ён павінен неяк ўсё ж такі гэты снег растаяць, правильно? Растаць. Карыстальнік з нікам MTG Reservation на стрыме па D&D пісаў, што якраз распрацоўвае тэрміналогію з правілаў D&D-шных. Так, калі што, ты, хто не ведае, MTG Reservation гэта, я не ведаю, група людзей, якая перакладала таксама яшчэ некаторыя гульні на беларускую. Так што, ў прынцыпе, цудоўна, што яны гэтым займаюцца, так што правіла, можа быць, мы можам чакаць у пэўным, ну, праз пэўны момант на беларускім варыянце. Гэта было бы цудоўна. Вось, таму што я лічу, гэта вельмі важна для гэтага хобі, для нас гэта вельмі важна, для беларусаў, таму што ў нас няма зручных правілаў на беларускай мове. У нас альтэрнатыва літаральна расійскія правілы і ангельскія правілы. Я не ведаю, вы бачыце, можа быць ёсць на польскай, можа быць гэта як варыянт, можа быць ёсць на ўкраінскай, зноў жа выбачаюся, я не ведаю проста. Вось, бо я арыентаваўся заўсёды на ангельскія правілы, бо расійскія мне не вельмі падабаліся, яны блытаюць, у іх ёсць некалькі тэрмінаў у расійскай блытаюць гульцоў. Я гэта спрабаваў на розных гульцах, і месцамі мне прыходзілася ўсё ж такі выкарыстоўваць ангельскія тэрміны, канкрэтна наконт гэта пытанне наконт дзеянняў. Вось, таму што там блытаніца пачынае. А у ангельскай версіі няма такой праблемы. Цела вампіра павінна быць на 75% складацца з вады. Я не ўпэўнены. Каб скуры і цягліцы былі пластычнымі. Я не ўпэўнены, там магія. Ну, яно можа працаваць на магіі. Інакш плоць раструшыцца ў парашок. Я думаю, гэта магія. Яно працуе на базе тэхналогіі магічнай. 75% лімончику ідэальна. Там схавалі цэлую цытадэль.
Or perhaps this was simply another of the time streamer's illusions, meant to slow my true endeavor. Ну, выбору у нас няма. Давайте тады... Тут схавана было, цэлая цытадэль была схавана у снезе, вось, калі мы гэты слуп развалілі, там показалася цытадэль у далечыні. Зараз мы туды накіруемся. Так, пачакайце-ка. А як? Оп. Пераўтварыліся у кажаноў і уляцелі ў тую крэпасць. Нас вярнулі назад з Розеля 500 гадоў пасля. Працягваем гуляць за Розеля. Розель, у адрозненне ад Каіна, можа хадзіць па вадзе, бо ён памёр ужо. Brazen as they were, feared to walk these paths. I knew one spirit haunted this place. Perhaps there were others as well. О, вы глядзіце, мы літаральна ў гэтым месцы, дзе толькі што Розель быў у гэтай мясцовасці проста 500 гадоў таму. Вось, і мы можам пабачыць вось там нейкую штуку, вось гэтай месцы тую дзверу у храме. Нешта нікога не бачна. А, я ж пад вадой магу яшчэ паглядзець, што ёсць, правильно? Адрозненне ад Каіна мы можам... Розель хоць і выглядае як нябожчык, насамрэч пахне значна лепей, чым Каін, таму што мыцца ён можа проста так. Ну і ён хутчэй за ўсё ўжо высах за тысячагоддзі ў бездані. А могу? Блин. Розель? А можаш падскачыць, калі ласка, туды вышэй трошкі? Новая серыя Вікінга выйшла, цудоўна. Каін быў. А, ну можа агаварыўся, выбачаюся. Ну, Розель. Нарэшце. А яны не збіраюцца сюды зайсці, калі ласка, а? Я то яны там сядзець сабе за полем гэтым. Ніхто не збіраецца ўнутр заходзіць, калі ласка. Таму што я не магу за гэтай зелені выйсці. Вось рэальна, вось гэта падобна на паляванне на вампіраў. Яны зрабілі пастку на вампіра і вылезлі толькі тады, калі я ўжо гэта самае, ну, не магу выйсці. У выніку могуць закідваць усялякім гаўном мяне адтуль і сядзець мяне проста забіваць. Адзінае што, ну, яны чамусьці лезуць унутр. Я, галоўна, не магу атакаваць нават. Ого, ты які. Ау. А може цябе іншым палурыверам? Ау. Балюча ж, блін. Ау. Магу яго? Ні. Здоровенную душу его засмоктали. Усё. Броня какая-то изникла. Утопил. Я наплавать не умею? Я наплавать не умею. Добро. Soul River там, глядзі, якая справа яшчэ. Калі я набіваю на адным Soul River і переключаюся на іншыя, раптоўна знікае ўся палоска. То бок, ёсць такая, ну, трошки непрыемны момант.
То бок калі я выбіраю падчас бойкі змяняюся на іншы, то гэта мяне толькі больш пашкоджвае. А я быў з Soul River'ам цёмным. Гэта значыць, што я толькі ў нябачнасць магу перайсці. О, гэта халера ўжо і жывых захоплівае. Да гэта толькі трупы былі? These smoldering Блин. sconces seemed as though they would ignite. If only I had a fire source. Гэта зялёныя пачваркі, якія вось, ну, зараз там захапілі аднаго ворага. Гэта, я так разумею, вось гэтая пачвара з сусвета мёртвых. Яна спрабуе мяне, ну, пакінуць у сусвеце памёрлых. Вось, яна не жадае, каб я выбіраўся, бо я вораг ёй. Так, гэтая штука круціцца не планую. Так, разумею, падаецца. Ну, взять, давай, паўзі. Мы зараз до той брамы дабяремся з гэтага боку. Вось да яе. І можа быць сабе атрымаем Soul River агня. Я так спадзяюся, за ёю будзе знаходзіцца. Оп, новая здольнасць у нас з'явілася. Ну, ўсё падаецца. Soul River святла. Ідзе. Дакладна вогненны зараз будзе. І зноў жа пазл. Так. Что у нас тут есть? Давайте тут телекинез. Огонь. Добре. Нешта. І ўсё, у прынцыпе. Пазл, які я так доўга чакаў. Ну, я чакаў кубікаў. Які гэта Soul River без кубіка, правильно? Ага. Што гэта робіць? Ладно, пакуль пакінем, не будем кранаць. Там перастаўляе трошкі як брамкі невялікія. Ні халера гэта не робіць. Брамкі пераставіліся, а сэнсу няма. Не, я падаецца зразумеў. Нам трэба вось гэтую халеру узяць і пад агонь падставіць. Зараз знойдзем где-то момант. Вось так. Бярэм яе і уцягваем у цэнтр. З гэтым цудоўным кіраваннем. Зараз цуд гульні. Націскаем назад. Ну, по типу, униз, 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 униз. Усё яшчэ, блин, не халера сабе. Униз, управа. Уперад. Улева. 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 Уперад. Ну. Улева. Пробуем з іншага боку. Уверх. О, спрацавала, добра. Уверх. Я ўжо майстар просто. Уверх і уверх мне не атрымаецца. Можа дацягнецца, можа не трэба яшчэ вырушыць, так? Где там мой телекинез? Не дацягнулася. Добра. Уверх. Вау. Гульня робіць тое, што я жадаю.
Запаліла? Можа... можа яшчэ бліжэй, там патрэбна гэтую адчыніць. Ладно, зараз ходзім наверх. Не зламаць гульню? Блін, а навошта гуляць тады? Я толькі дзеля гэтага і гуляю. Не тое. Яшчэ раз гарнуць. Не тое. Яшчэ раз гарнуць. Оп. Уверх. Вау. Гульня. Ты што? Што ты робіш? Стрымайся. Вось, і з этого, мне падаецца, я патрэбна пацунуць. Так, натискаем. Униз. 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 Улева. Униз. Уверх. Ладно, не працуе. Униз. Так. Униз. Оп. Запрацавала. Вельмі дзіўна працуе гэты прасоўванне мясцовых кубоў. Мы зараз трапім у наступны храм старажытных, а не першых вампіраў. I sought to unravel the mystery of my fate, and in this image lay my first clue. For this scene depicted the forging of the Reaver, the weapon destined to become my prison, and I recognized its maker. The years had changed him, but this was unmistakably the vampire Vorador, and in this era, he still lived. If I could reach him before Mobius's mob hunted him down, he would provide the answers I sought. These images chronicled Vorador's creation. As I already knew, he had not been born a vampire, but had been turned by the infamous Janos Audron. But this mural suggested that Vorador's origins were even more significant. Apparently, he was the first human to whom the dark gift had been passed. This was the vampires' desperate bid to preserve their bloodline, for their enemies had cursed them not only with bloodthirst, but with sterility as well. Окей, зараз некалькі важных лоровых моментаў, давайте. Паузу не абавязкова ставіць тут. Глядзіце, якая справа. Трошкі кавалкі для тых, хто ведае, ужо, ну, тут дадаецца просто трошкі новага лору. Для тых, хто не ведае, тут вельмі такая нюансы, моманты, скажем так, дадаюцца, таму тут амаль мае сэнс распавесці спачатку. Я распавяду усярэднены варыянт, які, хутчэй за ўсё, будзе зразумелы і тым, плюс-мінус. Існуе, былі старажытныя вампіры, так, іх праклялі, яны атрымалі дзве рэчы. Яны сталі крывасмокамі, то бок вампірамі. Яны былі звычайнымі, нармальнымі хлопцамі і дзяўчынкамі, а потым сталі вампірамі. І гэты вампірскі праклён таксама зрабіў іх стрыльнымі, яны не маглі яшчэ новых з'яўляцца. Такім чынам яшчэ ўзнік іншы крызіс таго, што яны не маглі быць больш ахоўнікамі сваіх жа слупоў, якія яны стварылі. Таму што гэтыя слупы якраз такі чакалі, ну, ім патрэбны новы чалавек, які яшчэ не нарадзіўся. То бок гэтыя вампіры першародныя ў выніку не могуць стаць абаронцамі сваіх жа слупоў. То есть такую падставу ім зрабілі іх ворагі. Дык вось, гэтую стэrilнасць яны абышлі наступным чынам. Яны пераўтваралі людзей на вампіраў. Нейкім чынам гэта зрабілі. Першы вампір, якога яны зрабілі, першага вампіра, якога яны стварылі вось гэтага другога пакалення, быў Ворадор. Ворадора мы сустракалі ў другім Соул-Ріверы. Гэта такі зялёны на орка падобны, калі вы памятаеце яго. Ворадор там удзельнічаў вельмі нядоўга, але Ворадор і выкаваў Соул-Рівер. То бок Ворадор ёсць стваральнік гэтага Соул-Рівера. Нам у гэтым часе ён яшчэ існуе, то бок ён жывы яшчэ, Ворадор не памёр. Мы можам яго за Разіэле знайсці ў гэтым часе і паразмаўляць з ім, калі нам пашанцуе. Гэтым мы і займемся, хутчэй за ўсё. Таму што Ворадор можа адказаць нам пытанні, якія ёсць у Разіэле, таму што Разіэль сам ніхавер не разумее яшчэ, што рабіць і як вырашаць праблему. Ага.
А як жа пані ахоўніца, я думаю, што пасля гэтага, ну, па тыпу, пасля таго, як ён паразмаўляе з ёй. Ён там вельмі... зараз Розель вельмі блізка да яе ж. Ну, ён літаральна у той же самай лакацыі, яму просто прайсці трошки ў іншае месца. Ям просто дарогу заблокавалі. Так, я магу выкарыстаць там механізм, я магу забрацца наверх. І магу скокнуць яшчэ ўніз. Увогуле, пад вялікім пытаннем. Мне падаецца, гэта выхад нейкі увогуле будзе зараз. Ага. Ну, там гэта запаліць патрэбна. Без вогненнага соул-рывера там няма чаго рабіць. Давайте вогненны соул-рывер атрымаем. Насамрэч, я не ўпэўнены, што ахоўніца слупа балансу будзе карысна для... Spirit vessel was not yet Блин. activated. Perhaps there was some means for me to awaken it. Я такого пачаў там паглядзеў на гэту хованку. Яшчэ жывы ёсць? Ёсць? Так, там можна прайсці мёртвым. Я пойду туды, дзе я магу пралезці жывым яшчэ. Праверу. І гэта нас вяртае назад. Я правильно зразумеў? Так, назад вяртаю. Тады возьмем зараз скрозь... Вітаю, дед Максим. Вітанки. Тады давайте перейдем у сусед померлых. Так, это что за место? Яшчэ нешта запалить тут можно. Ну так, можно запалить, или на халера оно потребно, не зразумела пакуль. Ну, без мяча, без соул-ривера огня мы ни халеры не зробим. Давайте тады у сусед померлых и скрозь ту браму пройдем. Ось эту. Где оно там? Комбинация клавиш. Оп. И сквозь брамку пролезли. Жакатика, это символ одного со слупов. Я только не ведаю, что за ён. I was met by the spectre of the Nature Guardian. А, природы, Monstrously охотник природы. deformed since its death centuries ago. Rejoice, creature, for today your spirit will return to the One. Окей, это босс раптоўна. У гэтых падзеях, ну, у гэтым таймлайне, ну, то бок у будучыні, ужо, па ідэі, Каін павінен быў перамагчы гэтых ахоўнікаў слупоў, і тое, што ты... А, не, пачакайце-ка, гэта ж старажытная грабніца. Не-не-не, гэта іншая істота. Гэта не ахоўнік. Ну, па тыпу не той ахоўнік, які з часа Розеля. О, блин, я оговорился. Не той, які ў часе Каіна быў. Карацей, гэта нейкі старажытны павінен быць ахоўнік. Ау, завідля нас. Мы зараз так все здоровье згубим. Мы яго забілі і з'явілася гэтае самае. Мы можам забраць яго... Яго душа адправілася вось у гэтае сховішча, з якога мы потым можам перакаваць сабе соул-рывер. Атрымліваецца, мы былі ў двух хованках дагэтуль, у якіх таксама раней хавалі гэтых самых... Блин, якіх... Давай памры ўжо хутчэй, я даговорыць читаю. Все памерна. Мы апынуліся, насамрэч, у двух паперадніх месцах просто не было ахоўніка гэтага памёрлага у душы ахоўніка. Яна ўжо была схавана у сховішчы. І мы просто забралі і перакавалі іх соул-рывер, дзякуючы ім. Цікава, што там за тыпы былі. Ну, хто там павінен быў быць. Ну добра, тады значыць мы можам зараз просто трапіць у свет жывых. Или мы знойдзем дзе. Так, это вось
Там. Альбо ні, гэта іншае месца. Ага, яшчэ одна могілка. Окей. Approaching the tomb, I was met by the specter of the Guardian himself. Eternity weighs heavily. I have a solution. I bear it in atonement. But your moment of existence has passed. Come and be released. Так. Гэта нейкі складаненькі. О, не, нормально пробиваецца зараз. Ты почорний. Там на гэты раз яны не сказалі, якой канкрэтна гэта ахоўнік, сімвал ёсць. Тэарэтычна можна залезці на вікі і паглядзець. Альбо можа быць зноў жа да гэтай гульні, як і да першага і другого Soul River, ёсць гейм-мануал, які тлумачыць некаторыя моманты. Можа быць, варта было яго пачытаць бы. Насамрэч, можа быць, некаторыя рэчы не выклікалі бы пытанняў, але я плюс-мінус ужо ў лоры гульні разбіраюся, таму можа не настолькі патрэбна. Так, вось мы дзве душы гэтай узялі. Яны аб'ядналіся ў гэтым сховішчы. Я так разумею, двух нам дастаткова. Той момант існавання ўжо прайшоў. Курва, яго момант існавання ніколі не скончваецца. Так, мы літаральная істота, якую нельга забіць. Ну, просто ніхто не ведае... Сам Разіэль не ведае, як яму памерці да канца. Ну, тэхнічна, калі мы памрэм, то гэта будзе гейм-овер, то бок калі мы ў сусвеце памёрлых памрэм, гэта будзе гейм-овер, але па лору гульні, па ідэі, Разіэль вернецца праз пэўны час. То бок ён проста вернецца, збярэцца зноў. Ён не можа памерці. Ось, гэта абгаворвалася ў папярэдні час, там у Soul River, дзесьці ў пэўны момант размова з гэтай пачварай было. Яна такая, ну, гэта я цябе вяртаю да жыцця. А Разіэль такі, не халеры, па выглядзе ты не халеры не вяртаеш мяне да жыцця, мне падаецца, ты проста не можаш ад мяне пазбавіцца. І ты не можаш ніяк мяне кантраляваць, і забіць ты мяне ніяк не можаш, таму што не ведаеш як. As the Reaver absorbed the souls of the nature and conflict guardians, Ага, it was канфлікт і imbued прырода. with the І мы element of атрымалі power of fire агонь. with which their principles were aligned. I was now equipped to reach the pillars. Другі ахоўнік быў ахоўнік канфлікта. Некаторыя рэчы вельмі канцэптуальныя, скажем так. Я ўжо гаварыў гэта, некаторыя слупы літаральна проста канцэптуальныя рэчы, не маючыя ніякага далучэння да нейкай па тыпу аб'екта, па тыпу агонь, альбо святло. Не, гэта вось канфлікт. Альбо дзяржава, па-мойму, павінен быць, я калі вікі чытаў, то я пабачыў, я вікі вельмі коротенька так чытаў, таму шмат чаго мне не настолькі зразумела. Але на вікі узгадываўся, па-мойму, слуп дзяржаўнасці, альбо закону, нешта такое. Могу блытаць. Так, і зараз нам патрэбна ў той пакой, дзе я бачыў, там наверх залезці. Зараз яго знайсці. А, ну так ён зверху, я што я шукаю? Чакайце, калі ён зверху, як я наверх залезу? Гэта ж вось тут павінна быць, не? Ладно. Ёсць варыянт пра сусвет памёрлых скрозь гэтыя брамы прайсці, але яны ж вядуць проста да трун і ўсё, і там ні халеры няма больш. А, вось тут вылезці можна. Усё, знайшоў. Пытанне само ўзнікла.
Там нейкі пакой, я прабег, я ведаю, я ў яго накіроўваюся, там зверху можна будзе дакладна... Зараз я яго шукаю. Там наверсе у ім дакладна магчыма запаліць дзве, ну, рэчы. Мне толькі без Soul River агня гэта было немагчыма. Зараз я яго шукаю, дзе гэта пакой. Вось он, знайшоў. Вось туды наверх. Зараз тэлекінезом. Оп, паднялі. І зараз запалім. Альбо можа я іх просто тэлекінезом мог бы адчыніць? Ну ладно. Так, не то. Я могу просто тэлекінезом, не? Не могу. Блин, мне патрэбна паспець іх зрабіць пакуль час не скончыцца. Блин. Тады давайте вось так зробім. Заскочым вось сюды. Ого, не халеры сабе. Дзякуй, вялікі крывічанка. 5 чалавек, дзякуй табе, вялікі крывічанка, за 5 сабак. Людзі ў чаце атрымалі сабе падпісачку. Людзі з падпіскамі. Ого, яшчэ і з хайп-трейн пачаўся. Не халеры сабе. Што пачалося? Людзі з падпіскай, што у вас ёсць? У вас ёсць дадатковыя модкі, а для тых, каму яшчэ цікава, вы атрымліваеце трохі больш балаў. Ось, 10 на 20-30%, по-моему, калі я зараз... Боюсь нахлусіць вам. Ось. Дзякуй вялікі, дзякуй вялікі. Так, калі паспеем. Ёсць. Раз. І у тым месцы яшчэ. Часам межавана трэба паспець. Ёсць, запалілі. Ачмурэн. Ачмурэн, дзякуй вялікі яшчэ раз, я просто такі ачмурываю. Ачмурываю. Усё яшчэ не адышоў, я трошкі без гэтага самага. Думкі зблыталіся. Я нават забыўся, што я спрабаваўся рабіць. У мяне партал адчыніўся, так, я спрабую сканцэнтравацца зараз на гульне. Дзякуй вялікі. Так. Партал быў у іншым пакоі. На героя 3 Армагеддон за конфликт отправляется 500. Дзякуй вялікі. Тут, не, гэта вось гэты пакой. Партал павінен быць вось з гэтага боку. Знайшлі яго. З гэтым новым Soul River'ам мы можам дайсці да слупоў і паразмаўляць з... Не памятаю, як яе клічуць. На А імя. Анна? Аліанна? Нешта такое. Вось, гэтая жанчына, да якой мы зараз ідзем, яе душа апынулася ў слупах, і яна, ну, там у вязніцы. Справа ў тым, што яна з'яўляецца той самай ахоўніцай, з-за якой як бы ўсё і пачалося, ну, знішчэнне слупоў. Яна сама ў гэтым не павінна, яе забілі. І забілі, калі шчыра, па плану. То бок вельмі запланавана, у вельмі ўдалы момант яе забілі і скарысталіся тым, што яе кахае іншы ахоўнік. Гэта быў з самага пачатку план, каб зруйнаваць гэтыя слупы. І адначасова падставіць Кайна, там цэлая чарга падзей, як запусцілася за гэтага. Вось. І сусвет у такім выглядзе, якім ён ёсць, канкрэтна вось за гэтай падзеі, за яе смерці. Калі бы атрымалася нейкім чынам стварыць парадокс, можа быць, з яе жыццём, ну, па тыпу, што яна застаецца жывой, то тады неабходнасці ў Кайне, як у ахоўніку, няма. Але пытанне, можа быць, гэта яшчэ горш. Можа быць, калі атрымаецца так, што паўтарыцца, скажем так, гэты хітрык з забойствам ахоўніка, то гэта вельмі слабае месца для ўсёй, скажем так, сістэмы абароны гэтай сусветнай. Вось. Арыэль? Не яна. На Mass Effect за героя, на Mass Effect 2 за героя отправляется 1000, дзякуй. Так, это не той Soul River. Вось, огненный Soul River. То бок варыянт таго, што калі нават мы паспрабуем гэты варыянт, не факт, што гэта выправіць усю праблему, бо
тады Каін можа не стаць наступным ахоўнікам, і наступным гэты іншы Каін нумар 2, ён можа проста не вырашыць гэтую праблему, ну не знайсці выхада з яе. І сусвет застанецца ў выглядзе, ну, знішчаным. Ау. Душу забрали? Ау. Калі вы не згадваеце гэта месца, гэта літаральна тут я быў за Каіна. Слупы павінны быць літаральна за вуглом. За рогам. Літаральна вось тут. Зараз да яго дойдзем. Вось яны. Тут яны, як вы бачыце, яны ўжо чорныя. Гэта яны праклятыя ўжо. Яны іх ляжыць праклён. І на жаль, мы ў той якраз такі у той будучыні, у якой усё дрэнна. Гэта дакладна вельмі відавочна па ім. Яшчэ далей па іх падзеях яны будуць становіцца ўсё горш, то бок стан гэтых слупоў яны будуць пагаршацца. А што калі наступным ахоўнікам стане Мёбіус? Вось Мёбіус я не зусім з ім зразумею. Таму што як я шчыра думаў, што Мёбіус гэта якраз такі адзін з ахоўнікаў. І па тыпу ахоўнік слупа часу нейкага. Але я так разумею, не. Я так разумею, што Мёбіус ён проста чарадзей. Ну, там, я не ведаю, я могу просто блытаць. Ты, хто ведаюць за лор Legacy of Kain, могуць мне гэта патлумачыць, але глобальна я думаю, што ён усё ж такі адзін з іх 9, таму што там ёсць кола 9 па тыпу. Я так думаю, альбо тут блытаніца, што ёсць 9 слупоў, 9 ахоўнікаў, а ёсць кола 9, гэта кола чараўнікоў. Просто час ад часу гаворыцца пра тое, што Каін забіў ахоўнікаў, і Каін забіў кола 9 па тыпу забіў усіх. І атрымліваецца, для мяне, я думаю, што гэта альбо адно і тое ж, альбо яны проста, ну, рэальна две розныя рэчы проста з падобнымі назвамі. Мне здавалося, што Мёбіусам кіруе Пачвара. Так, ім кіруе Пачвара. Ён яе пакланяецца, я так разумею, увогуле. Once again, I beheld the pillars of Nosgoth, crumbling in decay now, following the corruption of the circle. Here I would find Ariel, the specter of the very balanced guardian, and the last pure, undefiled member of the guardian circle. Усё ж такі кола ахоўнікаў. 9 гэта і ёсць яны. She was doomed to haunt these pillars until her successor fulfilled his terrible duty and balance was restored. What manner of creature approaches? I know you well, Ariel, though you do not yet know me. I have no time for riddles, strange one. All you have is time. I have come to seek your guidance. I counsel only one man, and you are not he. But you will know him soon. The contagion of your kind is coming to an end. My kind? What exactly do you think I am? Your name shall remain unspoken, as decreed by our ancestors. You serve the one who so brutally took my life and set this tragedy in motion. But even now, hope is at work. Balance will be restored, and your kind will be expelled forever. You have pinned your hopes on Cain. He will disappoint you. What can you know of Cain? More than you could ever fathom. He will do what he must when the time comes. By choosing his own death. A sacrifice for the world. You don't know Cain very well. I know what he is called to do. My faith sustains me. Is it faith or fear? You know that if Cain refuses the sacrifice, you will never leave here. And you begin to suspect. I will not hear your poison, fiend. Grant me the answers I require, and I will leave you to your pathetic delusions. Ask then. I seek the vampire Vorador. To kill him, perhaps, or to join him in death. But for Cain, he is the last of his kind. Mobius's mob has done its work. My reasons are my own. His refuge lies in the heart of the Black Forest. And may you molder there together until the end comes.
Аріель? Блін, зараз бойка буде, так? Можна, коли ласка, не бойку, я потлумачу трошки за подію. Ожидаю. А, ну ні, там просто вороги є. Давайте заховаємося. Є заховання. Трошки потлумачу за Аріель. Аріель зараз у гэтым часе яшчэ думае, што адзіны спосаб, як выратаваць сусвет і што адбудзецца, яе меркаванне аб будучыні, што Каін пераможа ўсіх з круга 9, я так разумею, з кола 9, і потым ахвяруе сваім жыццём і такім чынам вярне баланс у Носгод. Справа ў тым, што ў будучыні яна будзе ведаць, што Каін гэтага не зробіць. Яна пераможа ўсіх астатніх у коле 9 і застанецца апошнім ахоўнікам. І створыць імперыю вампіраў у гэтым сусвеце. Яна будзе люта ненавідзець Каіна, але зараз яе надзея якраз такі яна спадзяецца на Каіна, які выратуе сусвет. Нюанс такі, што гісторыя перабудавалася зараз. Мы у 4-м таймлайне, які, ну, гісторыя поўнасцю перабудавалася. І у гэтай версіі падзей мы не ведаем, што насамрэч абярэ Каін. Хутчэй за ўсё абярэ ўсё ж такі тае ж самае, ну, раз Каін ёсць, значыць, ён ўсё ж такі будзе перасоўвацца ў часе, і гэта будзе Каін якраз такі з імперыяй вампіраў у будучыні, далёкай будучыні. Так? І вось гэтая надзея яе, яна, ну, не адбудзецца ніколі. Вось, яна будзе ненавідзець люта Каіна, але быў момант, калі мы яе амаль пераканалі ў тым, што хутчэй за ўсё яна не мае рацыі, што яна памыляецца ў тым, што смерць Каіна прывядзе да ратавання сусвету. Хутчэй за ўсё гэта самая галоўная памылка. Яна зараз у нас не верыць, яна не вельмі жадала з намі размаўляць, таму што лічыць нас пачварай. І пры гэтым яна гаворыць, што у нас нават імя ёсць. Імя unspoken, по типу неназываемы. І так было сказано яе продкамі, каб, ну, такая пачвара, як вось Разіэль, што, ну, яна не пагадзілася нам распавядаць пра нас жа. Вось, але што мы ёй зробім, правильно? Яна ж прывід, яна прывід, рэальна. Мы галеры ёй не зробім. Вось, адзінае, што яна нас накіравала, падказала, дзе Ворадор знаходзіцца. Яна люта ненавідзіць вампіраў. Яна спадзяецца, што армія Мёбіуса заб'е ўсіх вампіраў, Ворадор адзін там з апошніх зараз у гэтым часе. Вось. На гэтым будзем трошкі скончваць, таму што ўжо час, ужо даволі затрымаўся са стрымом. Шмат падарункаў. Так, сёння шмат вельмі. Так, прыхажу, не? Так, цікава, чаму яна не баялася, што ён не засмокча? Ну вось цікава. Насамрэч, блін, цікава. Рэальна ж, ну, ён там можа? А я не ўпэўнены. Не, мне падаецца, яе слуп абараняе. Просто яна, я так разумею, у слупоў яшчэ ёсць вось гэты момант, што, ну, я не ведаю, вось цікава, чаму яна насамрэч засталася ў гэтым слупе. Я так разумею, што яна прыкавана да яго, яна не можа яго пакінуць, то бок нават, хутчэй за ўсё, Разіэль не можа яе забраць. Ну, магчыма, так. Я вось не ўпэўнены, насамрэч. Цікавая думка, Хэтхампер. Цікава, ці ёсць гэтаму тлумачэнне. Хутчэй за ўсё няма, бо гульня ўсё ж такі не з прыгожым сусветам, але мне падаецца, яны не ўсе моманты мелкія самыя прапрацоўвалі. Па тыпу, яны глобальна працавалі над сусветам і таймлайнамі сваімі, так заблудзіцца там магчыма. Ось. Добранька, давайте я буду перадаваць вас далей. Я жадаю вам добрага вечара. Мы побачымся з вами заўтра на пятнічным стрыме. Будзем гуляць у Nobody Wants to Die. Гэта нуарны кіберпанкавы дэтэктыў, я так разумею, з экшэнам таксама, у сусвеце, у якім людзі не паміраюць. А я вас перадам, глядзім, хто ў нас чым займаецца. Шаграэль зараз гуляе ў Resident Evil 4, Ватафака БЛР у сквадзе, Найн Ревенс малюе, а Міхадзьгарэза ў сталкеры. Давайте я вас сёння да Шаграэля. Мне падаецца, напрамую усе рэйды звычайна скончваюцца на Шаграэлі, ну, раней ці пазней. Але вось напрамую да Шаграэлі я не рэдка даволі кідаю. Ось. Добранька. Перадам вас сёння да Шаграэля, завітвайце да астатніх, каму што цікава. Дзе там наш Шаграэль? Добрага вам вечара.